Усе гэтыя стрымерскія сістэмы лепш спрашчаць, а не ускладняць, таму што задзяўбе і выпаліць і стоміць. Мабыць, таму, што ў мяне яно ўсё максімальна проста, і я і магу даваць рады з штодзённым стрымінгам. Вітаначкі, ось так пачынаем наш стрым штука. Ну, типу, з іншым галасом, таму што мы у альбо каапе. штосьці, што ты можаш зрабіць адзін раз, і потым ніколі не задумацца проста наконт гэтага. Ну-ну. Так, я спадзяюся, што ўсіх добра чуваць, мяне таксама добра чуваць. Усё, мы аб'ядноўваемся, пачынаем, сёння гуляем з магільшчыкам і Ральфам. Я раптам пачаў стрым, так што ў мяне ўжо ўсё ідзе. Туды салаю спасылачку на гульны чатик і ўсё астатняе. Я яшчэ тут пакуль пасты раскідываю, мне яшчэ Давай. знайсці ў інтэрнэце. Ну, тады і я запускаю. Запускайцеся зараз, самы апошні. Так. Я магу табе скінуць у чатик, калі гэта магчыма агулам тое, што ў мяне ёсць. Чакай, можа табе спадабаецца, хто яго ведае. А мне ўжо я нешта знайшоў у інтэрнэце. Альбо ў цябе прям падрыхтаваная нейка там. Ну, з 3 мільёнамі я намагаўся, не гарантавана. Не гарантавана, што у мяне добра атрымалася, асабліва пасля маёй рэдакцыі. Тое, што я кажу, што моя морда там крыху крывае. Ну, такое, я закінуў ўжо тое, што ёсць. Добра. Так, у мяне стрым пайшоў. Бэнк. Праверка чатику. Все працуе, все як след. Нічога дадаткова налажваць не трэба. Выдатна. У гэтым сэнсе з твічом значна прасцей у параўнанні з ютубам. Літаральна толькі раз наладзіў стрым і ўсё, потым клік, пачынаеш і гатова. Я думаў на YouTube паспрабаваць стрыміць паралельна, але неяк не дабраўся. Я лепш туды буду закідаць пэўныя стрымы ў архіў. Ну так. Гледзячы на тое, як усе на месцы, дарэчы, у WTF стрыміць яны ж таксама на 2 платформы адразу. І, ну, іх зусім прагляду там няма. 1, 2, вось, штосьці вось такое у межах пагрэшнасці. Там на фактычна маіх летсплеях, то бок гэта ўжо ідзе не як стрыма, як летсплей, там трошкі праглядаў ёсць. Дзе Ральф яшчэ спіць рэгана. Ральфа яшчэ няма. Я тут, я наладжваюся. Так, абвяшчэнне закінуў, трэба зараз яшчэ. Чаму мяне гульня актыўна адчынілася зараз? Добра, так, мне патрэбна тады запускацца, я запускаюся. О, Ральф прачнуўся. Так. Чаму мяне гульня неяк у акно пайшла? Я не пытаў яе, каб яна ў акно шла. Налады паглядзі, там была у мяне птушачка такая стаяла. Дык яно вось дзіўна, яно не было так, а зараз пачало. А абнаўленне было зранку. Окей, цудоўна. Я толькі гульню усталяваў, яна ўжо абнавілася. Яна падтрымліваецца пастаянна. Яна супержывая нават зараз праз столькі год. Я раптам што скінуў спасылку ў чатик наш на агульны стрым. Даядноўвайцеся. Тут літаральна рэгулярна сезонныя ўсялякія івенты, актыўнасці тудыма-сюдыма. Вось нават зараз там бачце, як я разумею, гэта Святы Патрык, вырушняк зялёны нейкі. Не, у мяне дзіўныя полосы на гэтым самым. Чорныя 2 полосы, тыпу зверху знізу на стрыме. Не ведаю чаму, хаця гульня на поўны экран. Налады, глядзі налады і раздзяляльнасць. У мяне ўчора такое было. Падаецца, у мяне правільна 2500. Можа, я перазайду ў гульню просто. Так, і перазапушчу я. Так, і зараз я яшчэ кіну Stream Together. Гэта я ўжо кінуў у чаціку. Ты ўжо кінуў? А дзе яно? Вось, бачу. Націснуў усё. Так, я ўсё там зацішыў, каб не перашкаджаць. Цудоўна. Чаткі павінны былі зліцца. Усё, ёсць. Пунк. Як заўжды, хлопцы разам, чаты аб'яднаны, а я, як заўжды, буду
Моральная пасу. падтрымка. Так. Ты учора себе паказаў, ты учора сказаў Ну, адразу, так што ты будзеш я сёння здзеквацца, працягваць буду. глядзець, як мы паміраем. Цудоўна. Мне падаецца, ўсё мы прям гатовыя. Засталось толькі стварыць сусвет па новай, і мы гатовы, прям паехалі, так? Нават лініі ў мяне гэтыя дзіўныя зніклі. Добра, арганізую, пачынаем. Новую стварыць новы сусвет. Без канца, вось якраз такі заўсёды можаце адрадзіцца ў вычварнай выгбе. Вось гэта якраз такі брама, якая ў пачатку. Так, з пячорамі. Вітанкі, пюрбай, вітанкі, ауч патата. Усім добрага ранку, пятнічнага, віншую ўсіх з пятнічкай. Так. РВД кажа, нарэшце тлен і безнадзейнасць. Яшчэ адзін аптыміст. Нам Я каб буду закалі, што з гэтым забяспечваць усё Максімом. гэта. Цябе што, магільшчык пакусаў, ці што гэта такое? Так. Мне падаецца, налады я пакідаю дэфолтныя, няхай будуць. Так? Пароль такі ж, як учора. О, крыптаграфія пайшла. Назва гэткая же, як учора? Назва Angry Relief просто, без World. Вітаю, Вячеславіч, вітаю усіх, вітаю чат. Навучыць магільчыка можна. Праблема ў тым, што ў магільчыка камп'ютар Кошты. складана. Трэба скінуцца 1500, кажа, еўра патрэбна, каб... Чатик усё просто. Скидывайтесь магільчыку на новый компьютер, и вы будете иметь агульный чат. 1500 хопіць, сапраўды, не? А Я не ведаю. зараз і не ведаю. Ну, з улікам таго, што Я падляцелі усялякія SSD і АЗУ. Так, складанасць папярэдняя, другая, карацей, без Так, канца. так, так. Я думаю, чаго не знаходзіцца. О, Бяляшак, дарэчы, казала, што яна з тэлефону да агульных чатаў далучалася. Але ведаеш, Рагана, я супраць гэтага. Я аднойчы чацік рабіў у тэлефоне, і ну гэта капец як нязручна. Ось ёй мне аднойчы прапанавалі, калі я быў у мяне некаторы час, калі я з шаноўным гаспадарствам лупашыўся кожны панядзелак у КААП, і там я спрабаваў далучацца праз тэлефон, а ніводнага разу не атрымалася, літаральна. Нейкае штосьці зусім незразумелае. Так, бачу цябе. Цудоўны магічык на месцы. Зараз я до Максіма яшчэ чакаем. Ну як на месцы, яшчэ трэба стварыцца. Стварыцца. Мне спадабалася учора абіраць выпадковага. Мне прям спадабалася. Я просто ўпэўнены, што мне зноў павука кіне. Чакаю, як мне вас знайсці? Шукай Angry Relief у гэтым самым, у пошукі сервероў і далучайся пароль такі ж, як учора. Такі ж, як і быў, добра. Тое, што хлопцам я не буду надта дапамагатым, гэта нават лорна не жарт, таму што я літаральна павук, я літаральна монстр. Так, давайте паспрабую надрукаваць. У мяне каманды будуць жа... давайте я хаця бы у агульны чат перастану анонсы закідваць, а то яны, мне падаецца, у агульны чат ляцяць і усім перашкаджаюць. Каманды ботаў будуць працаваць, але я хаця бы проста абвяшчэнні прыбяру. Всё. Павук прыбыў. Так, абвяшчэнні выключаныя. Не ляцяць, яны не ляцяць у агульны чат. Цудоўна, бо я баяўся, што будзе гэтае самае лухтанейка адбывацца. Гармідар поўны. Цудоўніка, тады я... Гулец Макс далучаецца. Тады і абвяшчэнні няхай, усё ў парадку. А у мяне ўсё мене заблокаваны. О! Та ты шо? Ресурсы збіраць. Так, адразу тут побач з намі монстр. Гэта не рэальна? Ты ўжо забег. Добра, я сяджу на стварэнні персанажа, я нешта... Я крацей выпадковы зараз паглядзім, што мы... О! Вітанкі. О! А што? Я нейкі павольны, павучок хутчэй быў. Я ім ніводнага разу не спрабаваў. А я не ведаю, што ў чым асаблівасць. Кодекс Умбра прачытаць.
Теневый служка, теневая турма, теневая пастка, теневы дуэлянт, кейс ACC теневого дуэлянта. Там зламав. Карацей, нейкі мах. Ну, я нешта буду. Ведьмар. Ну, у любом выпадку я буду траўку збіраць. Вось асноўная. Травку збіраць, ты глядзі, асцярожней з гэтым. Не-не-не, не тую. Зноўку з пчоламі змагаецеся. Мне патрэбна зброя. Зброя, сацыяльны конструкт. Ну, добра, гэта так сказаў паўвук. Слухай, що за халяра адбываецца? Учора у меня была сякера, а сёння не. Як Ну, так? Тому що сьогодні у тебе... А, в сенсі. Той самы У тебе персонаж. мусить бути сякера. Поглядzi у інвентари. Ёсць, яна бачная. Перенеси Люська. у тебе праворуч, бачиш слоти під той, що ти можеш використовувати. Типу руки, ага. Голова і тулова. А я мне я кажа, мав не просто хапае всіх некалькіх зброй. рэчаў. Чаму не хапае, не разумею. Мне патрэбна... Каменчыкі. Один. Хе-хе. Усё. Прыйшлося зрабіць сабе сякеру, дарэчы. Да ти що? Дзіўна. А ты абраў таго ж... Не, ну гэта ж новы сусвет, правильно? Ты ж не можаш персонажа. Ты там просто, калі помер, ты згубіў сваю сякеру ў папярэднім Ні, сусвеце. ну гэта ж папярэдні сусвет. Цяпер Ну вже так. іншы. На трансляцыі я бачыў, і людзі бачаць, што яна ў мяне ёсць сякера, яна ляжыць у інвентары, але яе пераставіць, перасунуць не магу нікуды. А як ти пересовуєш? Мышшу. Яким чином? І на адзінку націскаю, ўсё роўна не тое. Сёння будзе рулетка? Так, рулетка будзе. Дзесьці зробім перапынак просто. Ну, я, можа, там знайду сабе бяспечнае месца, і мы хутенька рулетку пакруцім. О, бляха, лудаманы. Не, ўсё нормально, гэта гульнявая рулетка. А што будзем гуляць? Я разумею. Это у меня жарты Все такія. так виправдовуються. Ну, пачынаюць з гэтага, дарэчы. Гобл. Я нешта занадта гэта самае хутка ўжо дзень будзе скончвацца, а я нейкай хрэнню страдаю. Ходім поглядім, як Ральф помирає. А ні, Так, я ще вось живу. усё, у неї сякера. Так, наколькі мне казалі сялякія там туторыялы, трэба траву нейкую пазбіраць яшчэ, правда? Каб яна была, бо мы тут... Корисна, так. Туторыялы, нічога не ведаю, я абсалютна ў цёмную. Што гэта? О, ля, нейкі там У бобы. меня есть туториал, у меня, карацей, есть туториал, бегает такі павукаста, карацей, ось ён мой туториал. Так, хутка ноч, трэба трымацца бліжэй да павука. Ну ты гляди, Ты я подожди, скажу, трэба у меня будет на улицу. опция ховаться у павучий кокон и спать там. А у вас такого опции не будет. Не, это так не працуе. Я бачу, ты збіраеш траву, я паўтараю. Моя глядзець, моя паўтараць, вось так вось. Так, слухайте, я травы не могу знайсці, а у меня ўжо Ну так. амаль цёмна. Ресурсы тут разбиты по биомах, то бок не все расце паўсюль. Я бачу. Чамусьці павук збірае шмат травы. Я ведаю, што мне гэта таксама патрэбна. Трава дуже корисная. З яе можна будзе зрабіць капелюш. Капялюш, паходню, нават вогнішча, Ад без сонца ніяк. летал вось гэты класічны беларускі саламяны капелюш. Чмурэнна. Крышечку грамчэй зрабіць, добра, зараз зраблю. Валера, магільчык, я бачу на мапе, што ў нас адкрытая толькі зялёная мапа, яшчэ ніякай стэпа нічога не было такого. А Дзе я знайшоў знайшоў. траву? У стэпе? Ой, стэп знайшоў недзе? Ну так. Та Я ёпарасота. ралісовый прабег таксама знайшоў. А, то бок, атрымліваецца, у нас мапа не аб'ядноўваецца. Кожны сам сабе адчыняе. Наадварот, ёсць літаральна механіка, трэба скрафціць пэўны станок, варштат, каб Ага. можна было абмяняцца мапамі. О, Да халеры я золата знайшоў. Цудоўна. Він ляціш ты. можаш яго з'есці.
Нешта мне падказвае, у гэтай гульні вельмі важная задача знаходзіць дастаткова ежы. Я не ведаю, адкуль у мяне такая дэдуктыўная ідэя з'явілася. Магчыма, за назву гульні. Так. Не, мне вельмі патрэбная трава, каб хаця б па паходню зрабіць, бо інакш цемра прыйдзе і будзе гамон. Вітаю, Глебсон, у суполцы вітанкі. Я подозраю, табе лепш пачаць ісці ўніз. Таму што мы пайшлі ўніз і знайшлі там стэп. Ну, як ты пайшоў уніз, таму я іду. Так, добра, Я пакуль добра. усё яшчэ так сабе, сякера яшчэ і ламаецца. Вядома, тут амаль што ўсё ламаецца. Не ламаецца Кошмарная сякера дзеда паліва. Максіма. Ага, якую я ўзяць не мог. А ты можаш яе ўзяць нарэшце? Так, я пакуль што шукаю траву, бляха, цёмна. Але не знайду усё, зараз будзе гамон. Ну, я магу, дакладна, я ж магу сам сабе. Ну, Хлопцы, а каля вас можна пабыць дзе-небудзь, або я Ну, не можна, не можна. бачу, А дзе дзе вы. можаш да нас далучыцца. Каб ведаць, што дзе вы. Каб мы ведалі, дзе ты. Мяне б'юць. Спрабуем знайсці. Ну, у цябе забівае цемра, так. Ну, Магчыма, Другі мы цябе удар. знойдзем. усё. Калі забівае цемра, яшчэ ёсць опцыя пашукаць, дзе там светлякі лётаюць. Яны Яны знікалі. часовую ахову. Ну Ну, так, яны зусім знікалі. малую. Карацей, шукай браму. Та лячу ўжо да брамы. Так, ці бачылі мы новае дрэва навычак для робота? Хто бачыў? Я не бачу. Я першы раз у жыцці гуляю в эту гульню. Вылучаюся. Штосьці новае выкацілі. Мы реально зялёныя, тут у нас толькі мы абсолютно не ведаем, што адбываецца, толькі павучок бегае, і вось ён ведае, што робіцца, таму мой план выжывання трымацца каля яго. Бегае і гыкае. Так, нам Так, жа дзе тут нейкі, тыпу, мае сэнс нейкі лагер разбіваць адразу, альбо Ну, лепей так, пачакаць? вядома. Ля, памёр і знайшоў Добра. траву, каб цябе ліха. Ну, тут мае знаёмыя. Можна вось гэта зрабіць. Цудоўна, у мяне ёсць кірка. Добра, што далей? Што ты такое? Што вы такое? Што гэта такое? О, вітанкі, прывіт. Вітаночки. Я вас крыху тут пораздражняю. Заплечнічак. Ага, заплечнічак. Мне падаецца, ён механічны, боже. Ну так. Гэта мясцовыя двемеры з Я вам сябра вяду. Усё, Танкі дзед. жывы. У кішэнях ні халеры. Дзякую за Можна фолоу. прыйсці на месца, дзе памёр, і там Ну так, забраць так. усё тое, што згубілася. О, трава, ўсё. Будзе трава, будзе свет, як кажуць. Літаральна. Так, разбіраемся далей з крафтом. Падазраю, што лагер лепш разбіваць побач з брамаю, таму што хлопцы Ну, будуць вяртацца Будем сюды. пакутваць. Ну гэта толькі на першы час. Ну так, спачатку разабрацца трохі. А дзе брама? Я толькі бачыў яе дзесьці тут паблізу. Ніжэй. Ніжэй, ага. сюды. Так, 8 пакуль хопіць, пабеглі за Толькі сваімі не рэчамі. біцеся з пчоламі. Пчолы карысныя, пчолы добрыя. Добра. Пчолак Не біцца з паважае. Буду побач вось тут, каб будаваць сваё княства павучае. Каб выжываць у тым выпадку, калі вы ўсе памрэце. Таму што нават мне трэба выжываць. Гульня, яна правярае, наколькі вы рыхтуецеся да прышпілаў і пасылае пэўныя выпрабаванні перыядычна. Слухайце, а што за зямлю я знайшоў з магіллем нейкім? Я не памятаю, как будто Гэта зямля такое магільшчыка. сустракалася. Гэта ягоны дом. І я сябе знайшоў. Ага. Я ушоў у загрузку, чат. А куды ты пайшоў?
Мне падаецца, я забраўся пад зямлю. А, ты разбіў каменьчык і залез у адтуліну? Гэта яно звычайна і працуе. Калі лезеш у адтуліну ў зямлі, ты залазіш пад зямлю. Дзіўная механіка, ніколі такой не было. Ну, нешта незвычайнае, так. Не разумею, але. Лямпачка. З'есці. Божух, на што? Я магу з'есці лямпачку. Карацей, развітвайцеся з Ральфам. До конца стрима ні слова не скажу. Так, ну що, ми где-то недзе базу рабілі ці не? Ну, я ж кажу, лепей на гэты сам, каля брамы. Добре. Пачынаць усё уладкоўваць. Так, я прям каля брамы зараз поставлю, як яно, так, зараз, я ўсё яшчэ дрэнна арыентуюся ў кнопках. А дзе я бачыў касцёр? Во, вогнішча. О, ёсць больш крутое вогнішча. Толькі патрэбна шмат камянёў. Вось дарма ты, дарэчы, разбіў нам Падземную гэту. зямлі. Ну. Ну, няма за што, карацей. Можете не дзякаваць. Гэтыя же ўжо кінамет нават мяне намагаюцца паляваць. Настолькі я не сяброўска. Ой, так, дзе варштат, пра які казаў? Навуковы апарат. Дзе наш навуковы апарат? Там не скін, я выбраў выпадковага персонажа, і ў мяне нейкі чарнакніжнік, нешта такое. Каменьчыкі. Нам каменчикаў прям шмат патрэбна, я так разумею. О, вогнена. Цудоўна мне адшмуреныя каментары просто. Так. У мяне ўжо інвентар забіты. Чакай. Ресурсаў-то да халеры. Ну, збольшага, можа і так. Трэба знайсці і куфар, як зрабіць. Ні заплечніка, нічога няма. А ось, дарэчы, у мяне заплечнік ёй, я не ведаю адкуль. А, я падабраў яго. Ну так, ты залутаў. Так, у каго ёсць для навуковага апарату два каменьчыкі? Я Два каменчыкі, толькі маленькіх, альбо... Маленькіх, маленькіх. Глядзі, вось я табе скіну золата і... Кремень, типу. Бяры золата. Давай паспрабуем. І бярвенчыкі, калі трэба табе. Так, а дзе ён навуковы апарат гэты? У меню такая бляха атом, карацей, шасцікутны. Вось, ну такого навукового... А, мне звычайных камянёў не хапае. Мне не хапае тут два яшчэ камяні. У мяне тое са. А можаш... Давай я свае скіну два. На. О. Вот, вось так. Будуй. Здоўна? Так, я ўсё яшчэ арыентуюся, бо як... Таварна-грашовыя адносіны, кажуць, ужо арганізаваліся. Пайшоў прэч. Што ён дакалупаўся да мяне, паскуда? Навуковы апарат... А, божухна. Я сабе зафармлю дзіду, я яго заб'ю адразу. Чуеш? Насамрэч, павукі яны амаль што пачатковыя. Мне падаецца, я не спрабаваўся. Ралю. Всё, бяжы ад іх. Так, зараз ноч, так. Та ёп, красота. Пайшоў прэч. Зараз я вам хоч больш светла зраблю. Цікава, дарэчы, вогнішча пераклалі цяпельца. Адчапіся. Так. Что это такое? Навуковый аппарат. А, і вось яно разлочвае розныя штукі. Так, так. Тут можна садовую матыку адразу прототип зрабіць. Я лічу, нам да гародніцтва ще далёка. Ладно, ну нам Лепш зрабіць даспех нейкі, дзіду. Радлёўка ёсць. З даспехам па складанні. Так. Пабудовы, дарэчы, што у нас ёсць. Усё заблокавана. О,
Добра, раніца. Мы можем Усё. зрабіць сцяну сена. Вось такая пабудова у нас, магчыма, калі жадаеце. Так, дошкі. Як вам адкрыццё дошак? Высокія Так. тэхналогіі. Так. Дуже корисна рэч, дарэчы. Запречнік, дарэчы, як тэхналогія ёсць. Усё. Бяром? Я бяру. Усё. Я зрабіў заплечнік сабе. Гэта тыпу... гэтая платформа, ён навуковы апарат у сэнсе, што ён прям робіць. Ён разова робіць. Трэба стаяць побач з ім, каб ён працаваў. То бок усе гэтыя рэцэпты, яны працуюць толькі калі побач стаіш. Так, броня. О, драўляная ёсць. Травяная, Майце на драўляная. ўвазе, што заплечнік ставіцца ў той жа слот, у які ставіцца броня. То бок трэба абіраць. Так, я за травой пабег. Я Трэба думаю, шмат патрэбна травы. зрабіць больш крутое вогнішча, таму што гэта, я так разумею, магіччык да цябе пытанне. Калі я бяру іншае вогнішча, больш моцна, яно даўжэй трымае, агонь, альбо не? Яно не зусім так працуе. Глядзі, тое вогнішча, якое ты паставіў, яно, калі дагарыць, яно згарыць і ўсё. Калі ты паставіш каменнае, то яно будзе бясконцым. То бок, калі яно згарыць, ўсё адно застанецца вось гэтыя каменьчыкі, туды проста падкінеш паліва, і яно зноўку разгарыцца. Так, мне трошки я зразумеў, што я ўвесь гэты час галадаў, а гульня мне падказвае аб тым, што галадаць нельга. Гледачы Трэба здзекуюцца. сачыць. Я там з гэтым павуком бегаў, яны кажуць, купалі, святкуем. Ну, Гэта мод, па гэта факце, мод. фактычны факт. Так, кайло трэба зрабіць з кірку, каб каменьчыкі дубасіць. Мне, дарэчы, кірка ёсць, камянёў няма. Пажэрці Я б трэба, дубасіў, сапраўды трэба, каб я так. бачыў, што дубасіць. Так, а куды я ўвогуле забраўся так? Вось там я не быў яшчэ. Я зараз хачу проста назбіраць рэсурсы сабе на гэту бляха. Як яно завецца, во. Гульня ў сэнсе эксплорынгу прыемная. І вось так, хобана. Прымушаюць швэндацца паўсюль, каб здабыць усялякае карыснае. Так, і паесці моркву. Морква раз. Каменьчыкі неяк абмежаваны па аб'ёмах ці што? Я нешта ніводнага не бачу. У сэнсе на мапе? Велізарныя. Мне прям велізарныя патрэбна. Ну так. Яны аднаўляюцца з часам, але іх побач заўсёды абмежаваная колькасць. Ёсць пэўныя біёмы, Так, дзе іх шмат. яшчэ вось куфар зрабіць бы. То бок можна знайсці каменнае Дошкі. плато, умоўна кажучы. І там будзе да халеры. О, І ніхуя розных. себе. Гэта трэба нам, карацей, секчы ўсё, што можна Але секчы. што звычайных камянёў я ўжо 6 ёсць. На вогнішча трэба 12, калі не памыляюся. У мяне зараз 0, вось у чым праблема. Я вогнішча ну. хацеў зрабіць так. Гэта непрыемна, так. Магільны камень. Не хвалюйся, тут утульна напісана на камені. Гэта я пакінуў. У меня з'явілася жаданне зрабіць сабе рыдлёўку. Ухваляю. Там цэлы могілак тут. Не халеры сабе. Ёсць Надпіс на пэўныя месцы. магільным камяню, больш не вяртайся. Я не хворы, я просто згробіўся. Вечар. Хутка будзе Так, ноч. нешта цямней становіцца. Вечарае, так. Можна У вас, спробуем то- перасунуць, бы кепска бачна здароўе. Так, зараз прыдумаем, куды перасунуць, толькі я дабягу да бяспечнага якога месца. Вось Ну, там, дзе да вогнішча, можа, не? здароўе, там таксама і гадзіннік. Звярніце ўвагу, гэта карысная рэч. Так, ну просто мне там галасаванне ўсё закрывае поўнасцю усе параметры. Галоўнае, каб ты бачыў, бо ты ж будзеш паміраць, не гледачы. Ну, гэта так. Так, ёсць праблема. Хутчэй. Так, я не адносна бяспечным месцы. Адносна таму, што тут магіччыка няма. Давайте, можа, вось так. Давайте, можа, сёння кота... Хаця справа знізу там нічога карыснага. Давайте вось кота яшчэ прыбяру на сёння.
Будзе справа знизу. Не кантуй кота. Кот усё. Кот схаваўся. Так. Мне патрэбна рыдлёўка. Я там бачыў цудоўны магільнічак. Так. Магільнічак бачыў. Да, это Оп. добрая рэч. Ну я гатовы. Трэба будзе днём вярнуцца. Так, а ёсць... Так, я ведаю, што хтосьці... Дзе наш адукаваны? Куды ён схаваўся? Што такое? Што здарылася? Бля, Я я можу куфар купа поставіў. Я тутака, я вось прыйшоў. Я разумею, што вы зараз зноўку памрыце, таму зараз будзе Мгм. вам вогнішча Адкуль якаснае. такая ўпэўненасць? Так, а ў мяне падаецца паходняя... А, гэта адна і ёсць такая. О, вы паглядзіце, ўсё. Прамітэй Жывыя наш пакуль. прыйшоў. Трымайце вам кавалачак Так, славне. золата. Таксама Кажа, селістру што сюды слабне. запхнуў. Во, прыгажусь такая. Яно кайфова, Так. што яно плошчу рэгуляе, на якую цяпло даецца і на якое святло даецца, то бок вось гэта ўзровень полымя прапрацаваная рэч. Кайфова, кайфова. Але там, наколькі я памятаю, трэба будзе ставіць нешта халоднае, правильно? Так, так. Кандзёр трэба будзе ставіць. Кандзёр. Дарэчы, можаце заўважыць, што зараз вось ужо ноч падоўжваецца. Тыпу зіма бліжэй. Мгм. Каляды будуць? О, А цудоўная ты- ідея, давайте калядку. РВД, я замаўчу, я зам'юціўся. Падаецца мне шуваць, не? Шуваць. Чуваць, у мяне ўсё нармалёва. Ой, без зніжкі 8,50. Не, яна, дарэчы, каштавала мне 53 злотых, гэта $15. Гульня. Поўную кошт узяў. А іншага не было? Ну вось зараз пачалася вясновая зніжка. Ну так это ж зараз, а не учора. Слухайте, у меня тут падаецца лямпачка, у мяне сапсуецца, я з'ем лямпачку. Навошта? Просто таму, што магу. Каб пукаць святлом? Ну, я буду... Не, ну, амаль. Не, тут ёсць такая механіка насамрэч. Ёсць пэўныя расліны ў пячорах, якія можна з'есці і будзеш ззяць, як зорачка. А я так і зрабіў, гэта яны з пячоры, я гэтай лямпачкі. Ну, просто звычайная лямпачка, здаецца, не дае гэткага эфекту, трэба трошкі іншы знайсці. Окей. Я, наколькі памятаю, лямпачку трэба было у гэты нейкі шалом ці нешта падобна, так, каб бегаць. Ёсць такія рэцэпты. Пячоры гэта катэгарычна іншы біём, да паходу, у які трэба рыхтавацца аж. Ну, ўжо позна, ён уже адчынены, туды можна бегаць хоць кожны дзень. Ну так, і адтуль будуць лётаць кажаны. Барада вырасла, у нас барадаты павук. Ну так. Ну таму што я дарослы, это вы дзеці. Магілку дакладна, у меня кароткая памяць. Так, зараз я там, у меня важная справа ёсць. Я іду на разведку. Вось што я раблю. Мне кое-чаго патрэбна праверыць. У мяне ёсць нейкае кашмарнае паліва. Я не ведаю, што гэта такое. Ну, гэта рэсурс, які на гэтым этапе гульні пакуль што не надта патрэбны. Але яго ўжо на гэтым этапе гульні можна здабываць. Мне падаецца, гэта мне адразу было дано. Ну, таму што ў цябе персанаж, здаецца, свае абілкі запітвае ім. Ага. Так, теневая турма, теневая служка. Давайте-ка я паспрабую теневого служку. А, ён нейкі, тыпу... Блин, я выклікаў. Ну, ён хутчэй за ўсё часовы, таму ты асцярожней. Ну я выклікаў. О, вось ён выкапвае рознае. А, Што дапамагае. гэта?
Так, ну ён тут ёсць дзіўныя гэта самае, ну, пагорачкі і карацей ён іх раскапвае. Пытанне Яны сюды гледачоў, звычайна на які Блін, дзень пачынаецца зіма. Так, гэтага я не чакаў. Ну, зіма насамрэч не найпершая наша праблема, шаноўнае спадарства. У канцы восені там павінен быць босс нейкі, правда? Ну так, але праблемы пачнуцца раней. Я магу даць вам падказачку, што вам трэба чакаць, ну нават мне трэба чакаць, таму што гэта небяспечная халера Давай дуэлянт. 10-го дня. 10-й дзень. Добра. Будзем Зараз рыхтавацца. ужо 4-й. Нешта мне падказвае, што прывідаў нельга атакаваць мячамі. Не, прывід знік. І гэта быў добры прывід. Ну як табе сказаць, он мяне амаль забіў. Ну, бачыш, добры, амаль. Не дабіў. Это я недооцаніў яго. О, шчаслівая котка капілка. Яму адсеклі галаву. Што? Секлі галаву, шыкоўна. Ну, згубленая старонка з альбому. Дадаў у альбом. Так, добра. Зараз Цікава Ралік сабе забівае інвентар. Просто прыгожанькімі рэчамі, якія не надта карысныя. Ну, в сэнсе, не карысныя. На іх паглядзець магу я да прыгожанькі. Ну так. Там Мне слушка, здаецца, так, я бабушка выклікаў была. нейкую пачвару, у мяне дуэлянт, і я грымуар свой скарыстаў. Дрэва жыло! Энты! Энты пайшлі. Яны несуць Пайшлі глядзець, яны энта будзілі. Так, ладно, я гэтага не кранаю. Гульня карае за хцівасць, то бок калі зашмат рубіць, калі зашмат забіваць, яна ўсё гэта табе у сраку засуне. Тут нейкі гармідр адбываецца. У нас тут у лагеры госці, карацей, трохі. Хто там такі ўжо? Ну, тут, о, слухайте, Энд, карацей, б'ецца з кажанамі. Мяне гэты чорт, ён мяне з аднаго разу забіў, нішто сабе. Ну, дык ён люты, ён моцны. Опа, блин, ладно. Так, а куды вы адвялі? Во! Ну, глядзі, ён з кажанамі разбіраецца зараз. Я насамрэч яму сябру просто знайшоў. Аднадумцаў. У нас Так. тут іншы прышпіл. Дзі прэч. Скотыня какая. О, понеслася. Там бойка? Так, Вы паглядзіце на гэтую Энт бойку. б'ецца з гэтым Хто аднарогам. пераможа? Хто пераможа? Стаўкі, вашыя стаўкі. Блін, не халеры, Энд Думаю, моцны. Так. А яны там ваююць, я сабе нешта. Энты лютыя. Мне падаецца, я зразумеў, Энту не падабаюцца сякеры, не? Я не буду падказваць, яго калі што можна супакоіць. Але мне ён падабаецца. Абаронца лесу. Тым больш, што ён не побач з намі цяпер, ён пайшоў у вольнае плаванне. Так, вяроўка, галінкі. Ёсць галінка ў каго-небудзь адная? Ёсць, вядома. Мне падаецца, была... Не, у мяне скончыліся, падаецца, я не бачу. Што гэта ўвогуле? Мядовая прыпарка, што? Вітанкі ўсім ад ніндзі. Дзякуй, вітаначкі ніндзя. Таначкі ёй. Оп. Мядовая прыпарка. Я дзіду зрабіў. Там у куфар адправіцца вельмі важны прадмет, не згубіць, калі ласка. Там шчаслівая котка-капілка. А дай паглядзець. Я туды пакладу штосьці сапраўды карыснае. Ну, в сэнсе, ты хочаш сказаць, што котка не карысная. Не. Вугаль, Вітанкі насенне, ніндзя, пялёстачкі.
Подозреваю, што з часам наш вось гэты лагер будзе абкружаны рэшткамі дзеда Максіма. З маёй дапамогай, так, буду скажаны, энты, усё будзе. Паціху Это будзе абрасцем. наш лагер, Просто это будзе дзе Вырвай паміраеш, вітанкі. застаецца прыгожанькі шкілецік, як напамін. Так, Так, гатоў. відаць, да. Чакайце, рэчы можна гатаваць? Ну так, ось я, напрыклад, смажу ягодкі. Вау. Я тады каштаны магу гатаваць. Опанькі. Так. О, я магу і пасадзіць яшчэ. А давайте-ка я пасаджу дрэва. І ён супакоіцца. Не? А так не працуе? Ну ты не пасадзіў. На іншую кнопку. Я амаль, Во, ось, во, ось. во, Гэта, во. карацей, абарона ад энта. Каб ён супакоіўся. А мы рэшту пасмажым. Мы яго дзетак пасмажым, карацей. Прыгатаваная ежа можа хіліць. Майце на ўвазе. Ну мне тут паесці бы, а то я галодны кабзда. І насычае яна больш актыўна, чым проста сырыя матэрыялы. О, шишки. А можна іх? А, не, я быў ключна іх паляў працуюць. Насенне. А, ну насенне, я так разумею, нам патрэбна для гэтага... Гэты. Я, карацей, буду зараз нам гэта, сельскую гаспадарку падымаць. Я зараз вам выкапаю ўсё. Все, павук афіцыйна беларус. Усё як О, след. цудоўна. Я нічога не хочу сказаць, але ты больш падобны на дзеда Максіма, чым дзеда. Знайшоў мне тут сваё асабістае павучынае каралеўства. Дарэчы, калі коканы вырастуць, яны, мабыць, будуць трошкі псаваць жыццё хлапцам, таму што тэрыторыя павялічваецца. Але ну гэта праблемы будучага. Мне трошки я тут. Я, карацей, пойду даследаваць яшчэ. Я ведаю, што знайду шмат цікавага. Штосьці, што пажадае, я пажадаю прывесці назад у наш лагер. А, во. Агарод Я будуць сабе так, так, я зраблю вось зараз сельскую гаспадарку падыму. Рыдлёвачку. Рыдлёвачка. Так, давай глядзець. Справа нічога, трэба на поўнач бегчы. Это он так расце? Ладно. Тым-тым-тым. Я тут за давай, вами Матвей. трошки поприбираю. Нам чомусь ціраюць гароду будаваць. Мне падаецца ранавата для гароду, не? Я зараз усё, бо я ўжо прям рыхтуюся да гэтага. Я зараз вам Сельская тут усё гаспадарка тут добра працуе. Яна нават развітая, што піпец. Тут адзін спіс таго, што можа пасадзіць усялякага насення, такі велічэзны, што... О, камеру можна было ўвесь час аддаляць? Так. Так. Я І не круціць на QE. Пакруці. О, тэхналогіі. А, Магільчык, падкажы, калі ласка, як лепш падняць сабе псіхалагічны стан? Шукай кветачкі. Кветачкамі. Добра. На гэтым этапе трэба менавіта шукаць кветачкі. Вось я ў беларускім капелюшы саламяным, з рыдлёўкай, з барадой, усё як след, карацей. А у мяне садовая матыга але як ёй біць у зямлю, я не ведаю. Навошта яна мне? Як мне яе тыркаць? Шчыра кажучы, я нават не памятаю. У нас у асноўным гародам займалася ніндзя. Магчыма, яна ў чаціку напіша, а магчыма і не. Так. Не. Дакладна. Трэба спачатку скрафціць плуг. А ўжо потым так саджаць. По типу плуг. А боже. А каня дзе знайсці? Пабаранаваць. Не, ён там аўтаматычна яго ставіш, і ён вакол сябе пэўную плошчу рыхліць. А я падумаў, трэба будзе запрагаць кагосьці. Ну вось у вас там энд ходзіць. Ну так, все в парадку. Я яму, вось, я каштан пасадзіў, ён не супраць, ён шчаслівы, задаволены энд.
А я не бачу, у мяне матыга ёсць, а вось тыпу Зайдзі ў варштат, паглядзі, што трэба, каб сабраць плуг. А я вось плуга не бачу, вось у чым праблема. Я на варштаце і гляджу. Трэба знайсці. Мабыць, там нейкі крок перад ім мусіць быць, не? Зараз пачакайце, у меня тут бойка не на жыццё, на смерць. Ха! Біцца! Капец, Да. Саня. Мінус кажан раз. А, кажаны прыляцелі. Нічога не Мінус адбылося. ралік. Усё. Амаль што атрымалася. Можна нават яго палутаць, але я не буду. Няхай ён далей з кажанамі б'ецца. Дакладна. Нешта гэта я не лічыў. А што, кажаны прывіда б'юць? Ну просто як, ўжо не радзіўся. прывіда, яны проста мяне б'юць. Давай мой грымуарчык мой. Оп. Выклікаем. Оп, ценевы дуэлянт. Ёсць. Блин, я двух нават выклікаў выпадкова. Ну ладно, нормально. Давайте паглядзім, як я... О, слухай, Що дадзім прышпільная разам? прышпільная. Ну, ён там абмежаваная, мне мой грымуар, я так разумею, у яго адсоткі ёсць, там не бясконцы. Ну тое, што тут абмежаванае, тут увогуле ўсё абмежаванае. Амаль што няма бясконцых рэчаў. Не, яно ж падрастае, толькі што праз доўгую колькасць дзён. Там недзе 30, ну, напрыклад, трава, ягады, там, і так далей. Не, так, але іх трэба збіраць і рабіць, аднаўляць тое, што старые. Так, я не знайшоў сабе матыву. Ну, наадварот, у мяне ёсць матыга ў руках. Вось ежа і... Так. Давайте паглядзім. Вось яна, карацей, садова-капальніцкая штуковіна. Вось так. Менавіта яна. Шкілеты ўжо наўпрост на базе. Трэба скрафціць кувалду, каб іх прыбіраць. Магільшчык будзе займацца літаральна сваімі прамымі абавязкамі. Да? Што мяне? Дуэлянты, працуйце. А хто гэта такі? Што за цені у Это нас? мае выкліканыя, карацей, штукі. Яны за мяне Што знаюць. сабе? У сэнсе, маё. Хто паспеў, таго і яго. Хоць морку сабе. Так, дзіда ёсць, броня ёсць. Што можна ж скрафціць? Пабудову. Вось і яны зніклі, то бок яны таксама часовыя. Так, яны даволі хутка скончыліся, калі, ну, на могілках, калі я змагаўся, там я здзівіўся нават. Вы Так, а чаму? вогнішча абараняйце. Гэта што? Гэта што нахрен? Ад каго? Ты што? А ну-ка, пайшоў адсюль. Маё. А ну, лапки свае назад. Чуеш? Лапки ён свае суне. Навучы фрыкадэлькі рабіць. Ну, да фрыкадэлькі яшчэ доўга, ніндзя. Таму што, каб былі фрыкадэлькі, трэба спачатку зрабіць катла. Мне не хапае, можа, у каго ёсць яшчэ травы, бо мне вяровак патрэбна рабіць. Трымай. На і маё. Мне падаецца, гэта больш, чым патрэбна. От зараз я... Ну то паверні У вас будзе у запас. куфар. Пакладзі ў куфар, усё будзе добра. Куфары для таго і ёсць, каб рабіць запас на які-небудзь дрэнны Блин, я дзень. выбачаюся, я тупануў, мне дрэва патрэбна вяроўкі. У куфары будзе. Так, добра. Я назад пакладу. Так, я збіраўся на могілкі схадзіць. Я, дарэчы, знайшоў могілкі. Я далей. Цікава, магу запрасіць. Не, я далей на поўнач пайду. А у цябе гэта поўнач?
Просто маеце на Ну, ўвазе, што яно ж варочаецца на QE, таму маё поўнач ад тваёй поўначы можа моцна адрознівацца. я по мапе гляжу, мапа ж не круціцца, правда ж? Круціцца. А, якім чынам? Там Чакай. для гэтага компас Таксама патрэбна на рабіць. QE. Не, у меня не круціцца. Ну, калі я націскаю на мапу, яна заўсёды ў адным палажэнні ў мяне. Трэба тады паэксперыментаваць. Дзякуй за фоллоу. Так, добра, пабеглі. Follower goal. Вось, бачыце, у мяне круціцца ўсё. Так, я разумею, што мне трэба зрабіць будзе гэты смажальню, ці як яна там завецца, карацей, гэтую пліту, каб сабе ежу прыгатаваць, бо ў мяне зараз хп чамусьці на палове. Ну, Чамусьці, цябе, вось, можа, дарэчы. цюкнулі. Ну, паелі цябе трошкі. На Не, гэтым этапе ХП аднаўляецца ежай. нешта не надта працую. Ягады ем рэгулярна і то, і сё, і не працую як Мне падаецца, чакаецца. трэба прыгатаваную ежу есці. тады- Ну вось так, можа так. Я пра гэта і кажу, што паставіць трэба нейкі мангал ці што там. Так, Дык можна проста на гэтым самым, на вогнішчы смажыць. Мне не хапае... А, ну можа вы яго ў кухары склалі. Так, усё ёсць, у мяне ўсё ёсць. Зараз я нам зладжу. Ну, Адразу кушачак знайшоў. пытанне, куды лепей... Так, вось эта штука гатовая, апарат. Статуя перароста, гэта што такое? А лепей на зялёную тэрыторыю ставіць, альбо на Разбіць. карычневую тэрыторыю ставіць, вось гэтую ферму. Гэта А- залежыць ад таго, што будзеш вырошчваць. Ну, на зялёную карацей ставлю. А на гэтым этапе розніцы амаль што няма. Божух, на што тут робіцца? Колькі я рэсурсаў паназбіраў. Гэтая гульня, дарэчы, моцна падабаецца вегетарыянцам, таму што тут ёсць літаральна расліннае мяса сапраўднае. Так, я багну знайшоў. Натуральнага паходжання. О, багну. Мгм. Пачакай, я хачу паглядзець, як ты памрэш. Не. Я паебадзяцца не збіраюся. Працуем. Так, трэба пасмажыць мяска зараз будзе, таму што яно псуецца ў кішэнях. Так, Кіра сабе сцэну знайшоў. У нас тут тэатр. Яшчэ ёсць гульнявы нейкі... Што гэта ўвогуле, як гэта завецца, чакай. Лохатрон, карацей. О, ля, і гэтую статую памяняцца вопраткаю з манекенам. Не, О, дзякуй. бачу, ёсць агарод. Зараз Ну, прыйду на всё, базу, раз. ашалееце. Дзе я там? Ой, я Ну, далёка трэба адышоў. хутара. Зараз будзе. Ой, дожджик пайшоў, цудоўна. А што цудоўнага? Вогнішча У будзе мяне гараць ці раслінкі. У мяне не? раслінкі, ты што? А, раслінкі. Толькі так, без хутара нешта хрэнненькае. У мяне ёсць нейкая садовы хлам. Яго... У цябе малаток быў там, ці не? Ведаеце што? Я вопратку Што? змяніў, у мяне прапаў заплечнік. Ну так, так. таму што заплечнік это і ёсць вопратка. Я ж казаў, ён Я ставіцца ў слот вопраткі. Так. Хі-хі. Зараз А трэба можна адшукаць. дождж, карацей, прыбраць? Вось гэта ўсё. Аж толькі што ўсё было добра, тебе спадабалася. Ну, так. Так, смажу мяска. Я- Калі я- ро- як хто хлам там прыбраць? галодны, магу пазычыць ежы. Ну, мне, дарэчы, трошкі так сабе з ежай. На табе. Пасмажанае мяска. Ліставое мяса? Ну, окей. Пытанняў задаваць не буду. Вегетарыянскае. Капуста нейкая. Карацей. Не, тут ёсць літаральна гэтыя самыя яшчаркі травяныя.
Так, І што, іх не так шкада забіваць, ці што? Не, яны, калі ад цябе збягаюць, яны звычайна трапляюць да іншых драпежнікаў і іх забіваюць хутка у велічэзнай колькасці. Зрабіў. Ну, зараз зажывем чат. Зараз пачакайце. А дзе куды ён падзеўся? Во. О. Хваляю, хваляю. Ён слабенькі, праўда, але ўсё ж такі якасны. Ля, хто ідзе? І зноў куб да павукоў прыбег. А не. Разышліся неяк мірна, больш-менш. Трэба будзе браму паставіць, каб вы маіх павукоў не турбавалі. У сэнсе, я думаў, гэта наадварот будзе браму працаваць. Сэнсе. Гэта мае павукі. Мы, ну, як ты бачыш, выжываем. Калупаемся. Так, чакай. А, о, все, знайшоў. Што, пражыта 6 дзён? Ні, халера, мы Сюды жывём, ідзі. чат. Бачыце, я ўзброены. Гуня, я не ведаю. Так, парасончик уже не патрэбны. Я, як мядзведь, ягадамі аднымі пытаюся. Пайшоў. Ой, Жэрці прыемна. Да рэчы, я не ведаю чаму. У мяне на папярэднім персонажы на павучке у мяне было вельмі добра дрэнна з настроем, типу, ну, з розумам. Але ў гэтага чала, мне падаецца, ён нейкі прям трывалы, ён нічога не баіцца. Ну, ёсць такія персонажы, так. усё? Рослы чалавек стабільны. Так, давайте, дарэчы, пабачым, што трэба зрабіць, каб быў плот. Мой персонаж зараз выдаў такую фразу, тут можна размаўляць з раслінкамі, мне падаецца, гэта дапамагае ім расці. І карацей, раслінкі, мой персонаж кажа: ты, клятая расліна, карацей, я раней кіраваў гэтым сусветам, а зараз я цябе тут з табой твошкаюсь. Ну так, у цябе персонаж нейкі хтанічна змрочны. Нібыта нейкі маг, які тут быў ці то антаганістам, ці то яшчэ што. Так, мне патрэбны яшчэ дошкі. Яшчэ одна дошка патрэбна. Так, трэба дрэва. Дрэва не хапае. А дзе у мяне сякера была ж? Вось яна. Я ўжо перамацца пачаў. О, нехта прачнуўся тут побач са мною, цікава. Ну, ўсё, што тут пакуль што прачыналася, было дрэнным. Яно апыналася ў нас на базе. Я зараз чакай. А ну, куды пайшоў? Адзін, другі, усё. Раслінкі адпавядаюць? Не, пакуль не адпавядаюць. Я лепей не жадаю, каб яны адпавядалі. Ужо трошкі разумеючы, як працуе гэтая гульня, гэта не добрая рэч. Ёлы-палы. 10 гадоў таму назад ён быў, падаецца, галоўным злыднем, а тут тыпу быў сюжэт, я просто не ведаю. Дык ён зараз ёсць. Просто што гэта Don't Starve Together, то бок фактычна асобная гульня чыста пад каап. А ёсць сюжэтная першапачатковая Don't Starve, якая нават з сюжэтам, але з усіма механікамі. Пры гэтым. Я зразумею, скуль яны лезуць. Гэта вось гэтыя дрэвы з фіялетавым лісцем. А, ты гэтыя самыя каштаны будзе. Пойдзем паглядзім. Я так думаю, дзеда Максима кавзда. Чаму? О, не, ён збег. Пры уважэнні глядзіце. Гэта хтанічны каштанчык. А, дарэчы, магчыма, яго абудзіў не дзед Максим, а Энд. Таму што яны тут адно з адным б'юцца.
Все, Голодаю. патлумачыў. Калі хто не ведаў, каштаны маюць тентаклі. Так, так, ёсць. Такое было там. Вы мяне зараз газлайціце, што ў сэнсе? Можаш пайсці пазнаёміцца з А іх- Давай я тентаклямі. пайду. У іх карані проста ідуць там пад зямлю і потым яны вылазяць. Дзе ў якім Вось баку? сюды, вось у гэтым напрамку ідзі, і табе засунуць тентаклю. Ну ты зразумееш, карацей, вось. Угу. Маленькія каштанчыкі і тентаклі ад Бачыся. буйнога каштанчыка. Так. А я нешта падабраў нейкі каштанчык маленькі. Во. Іх можна смажыць, дарэчы, яны Не, я тут просто поблизу дрэва Благія. пасаджу. так. Мгм. Яшчэ дошачку. Так, і мне патрэбна лейка. Дзе яна там? Вось яна. Усё, я тут агародам вам усё, весь агарод зраблю. Ну лейка лагічна, мне вода. Куды вы пашлі, не ідзіце туды. Там гэтыя агрэсіўныя. А божукна. Не. Отшпіся, отшапіцеся. Не. Так, у нас вогнішча згасла. Як яго тут ажывіць? Што за можна зрабіць? Закінуць паліва. Вось і все. А навошта мне сапсаваная лямпачка? Я хацеў яе пасмажыць. І ты мне яе аддаў. А скажано, толькі гуана падае. Та Не, ёпрас. з іх яшчэ могуць крылы ўпасці. Яны смачненькія. Так, я то ўвогуле я вадзічкі хацеў набраць. Кажаны пачалі біцца з маімі павукамі і прыйшлі сюды. Ай-яй. Ай-яй-яй. А можна Палутаем. мне вадзічкі набраць хоць сёння? Можеш пасмажыць мне мяса, а то я зусім ужо. Я табе пасмажу каштанаў. Таму што тое мяса, што ў мяне ёсць, табе есці нельга. Калі што, мяса монстраў, якое выпадае з монстраў, будзе псаваць вам мазгі. Угу. Блін, то бок не любая вода падыдзе. Вядома, не любая. Што ты хацеў марской вадой паліваць? Я ж не ведаў, што гэта марская. Ну, гэта ж мора. А як? А дзе шукаць тады Вугаль, не... камень. Шукай невялічкія калюжыны. Звычайна побач яшчэ рапухі скокаюць. Ага. Так, я так разумею, нам для гатавання добрага патрэбны Паўлік. вугаль. Аднак смерне рашэння не будзе, гэта праўда. Неяк усё праз одно месца тут вырашаецца. Каб яно адразу жыло на базе, нікому не кажы. Так, недзе ў мяне была паходня. О, Во, нагавіцы. ля што магу. Ні халеры ты. Развём тут. О, майся на Смех ўвазе. пірамана. Гэтыя рэчы, што пажар распаўсюджваецца. То бок, калі штосьці ляжыць побач з агнём, яно таксама будзе гарэць. Ну так, толькі А, трэба я вызначыць буду гэтую тэрыторыю. Во. Што у нас? Ноч. А што ў нас такое вогнішча слабое? Таму што ты дрэва падпаліў. Та ну, не можа быць. Я ж Ну, не в том падказваю, сенсе, што што полымя на- распаўсюджваецца, так? Ой, Дагарэла. Так, попел. мне ёсць драўніны вугаль. Я зараз вам пакіну. Оп. Оп. Глядзіце, А я хацеў зрабіць... А вугаль нам патрэбны, Раліф, не вытрачай, калі ласка яго. ўжо позна. Ну, Я прям голодны.
Здоров'я Выбираем певно, рештки хлопців. А де нормально так якби ту саму здобити Усё. їжу би? Усё. Так, Треба когосьці сур'ёзных забіць, можна птушак забіваць трусікаў. Калі што, трусікаў мне- не абавязкова паляваць наўпрост, можна это самае, іх лавіць у пасткі. Увогуле гэта звычайна на пачатку асноўная крыніца ежы. Ага, зразумеў. Зараз я пастак нараблю сабе. Так, Здаецца, працягваем сам сябе заб'ю намагацца зараз. зрабіць павучыную ферму. там паладзін Ой, шчаслівы ад таго, што трусы зараз паміраць будуць. Няма Это на яго цябе асабістыя лёгкі. ворагі, альбо што? Можа, пакрыдзілі ў дзяцінстве, хто яго ведае. Ну, покусалі там, не ведаю. О, пачынаецца. Што? Ой, зараз усе памрэм, дарэчы, нават я. А што ты Тому ўжо што я дывлес? трошки загуляўся і забыўся. На што? Ну вось побач з 10 днём, трошки раней на дзень 8 да нас прыйшлі першыя сапраўдныя беды. Ваўкі? Ну так, ну так. А, чую, будзе чую, рыкае нешта. Я буду абараняцца на сваёй тэрыторыі, але хутчэй за ўсё не дам Я так рады. там буду абараняцца на твоей тэрыторыі. Ты май на ўвазе, што мая тэрыторыя таксама будзе цябе збіваць, потому что гэта павучыная Там тэрыторыя. разберемся. А патрэбная дапамога там? А Ну, я дапамога не там. патрэбная будзе ўсім. Так, всё. Рыхтуйцеся. Ну, трэба толькі адпаведна. Бервяно закінем зараз. Кажаліск? Так. Што? Мне не падабаецца гэта назва. Так, ну я гатовы, я з дзідаю ў бране. Ну, Давай ты сюды карцей іх. брані мяне. О, гэта Потому што ты мне плот мне за будуеш? зброй лейка. А хто плот будуе тут? Я буду... О, Тут бяжыць. мае павукі. А чаму я? Чаму я? Яны прыбеглі для ўсіх, А? не хвалюйся. Ха! Ваншот. О, всё. Хлопцы скончыліся супер хутка. Ваншот. А, ну так, я ж могу лётаць. А я думаў, з бранёю і дзідаю ўсё будзе добра. Павукі, дапамагайце. Мы тут з павукамі амаль што разабраліся. Ад нас засталася халера. Мне осталось собрать мои рэчы толькі з тэрыторыі. Ой, Так, усё, джавы. Всё, ды вось і скончыліся сабакі. Усяго толькі па аднаму разу загінулі хлопцы, я лічу, што гэта перамога, таму што гэта першы сапраўды небяспечны івент, калі прыбягаюць гэтыя халера ваўкалакі. мне падаецца там... А, ну так, я ж могу круціць. Так, а ніхто заплечнік мой не падбіраў сабе? А ў мяне Ну, мой ёсць. адзін, падаецца. А твой заплечнік я бачыў нешта на базе, не? Ты ж броню апранаў там. Вось там. Ну так, толькі штосьці ў мяне... Вось он ляжыць, не? Ага. Чаму я нікога не выклікаў на дапамогу? А, дакладна, я ж магу гэта рабіць. Вось таму. Я вось сваіх паклікаў, а Ральф вырашыў сам разабрацца. О-о. О-о. Вось выклікай на дапамогу. Не, яно там 80% мне шкада. Няхай твои паукі разбіраюцца з гэтым. Ну, толькі глядзі, яны таксама і цябе могуць. Ну, вось няхай яны паміж сабой разбіраюцца, а мяне ў спакою пакінуць. Насамрэч, ось я гэткае люблю, калі біясістэма сама з сабой можа біцца, калі яна працуе нават без твайго ўдзелу. Гэта дужа прыемна.
Тут гэткія мувы лёгка можна рабіць на ўсіх узроўнях, так нават можна боссаў забіваць. О, до речі, я ж там пастку покидав. Що там з пасткою-то відбувається? О, росинки навіть амаль виросли. Чудовно. Блін, пастка ніяк не Кацёл. спрацювала. Ніндзя нагадвае, што трэба зрабіць кацёл. Колькі у вас вуглю ёсць? 0, 0, 0, 0. Я вось зараз гэта Один дрэва кавалак, по-моєму, быў у куфары. падпалю, але я ўпэўнены, што Пачалося зараз блін. не вугаль будзе, а гэты попел з гэтага малога. Трэба ж вялікія дрэвы падпальваць, так? Так, лепш вялікія. Зараз тут осторожно, каля спалять. рослинок, тільки не гэта самае. На кацёл нам трэба, дзе ў нас ежа. Вось. Не ідзі сюды, павучок, яны агрэсіўныя. 6 кавалкаў трэба, то бок яшчэ 3. Толькі там, глядзіце, яшчэ трэба каменьчыкі, Угу. не толькі вугаль. Ну я пайду паздабываю ў любым выпадку пасля таго, як ноч пройдзе. Чаму я памір... А не паміраю, 38 хп у мяне. Туды направо пайду падпалю дрэвы і ўсё такое, а ўжо... Навошта Падпальшик аналітичний натуральний. центр? Ну, Які? Навошта аналітичний центр? Далей там будуць больш сур'ёзныя рэцэпты ўсялякія. А, зрозумів. Що, так, ось воно закрите і аналітичний центр для гэтага. Аналітычны О, цэнтр. шо, ну. Вось гэтая халера, гэта для падарожжаў па вадзе. магільшчык у куфары, дзе я зараз корпаюся, тут ёсць 2 вугалі. То бок яшчэ адзін трэба. Але яшчэ трэба камні, каменьчыкі звычайныя. Відаце, мені трошки з палівом, наприклад, древно. Угу. На здароўечка, на спажытак. Новий вигляд. О, У вас там кашуля. штосьці сапсавалася. Калі ж на драўніна я у куфары закінуў туды, што было. Выкіньце гніллё з куфара, там штосьці сапсавалася у вас. Не, гэта мы збіралі гніль. А, гэта вы збіралі. Ну. Окей. Это гнилье, самое свежее. Ну, яно для гэтых палей, якія збіраўся раліф рабіць. Ну, гнаение ўсё. Палі, до речі, ось там поле есть. У тем радисте, я туда не пойду. Трэба пажэрці штосьці є. Все, дзень прайшоў. Пайшоў здабываць вугаль. Тут есть смецце на дзелянцы гэтай. Яго неяк прыбраць, як яго прыбраць, карацей? Садовы хлам розны. Магільчык? Не ведаю. Я ж кажу, я не надта па гаспадарцы. Хутчэй за ўсё трэба матыву скарыстаць. Не, не не працуе так яна. шмат. Не працуе яна. Дакладна ведаю, уже спрабаваў. Бяжыць, чую, бяжыць ніндзя. Рыдлёўкай, кажа, рыдлёўку трэба. Рыдлёўкай, добра, бягу, у меня рыдлёўка была. Да мяне тут энд падыходзіў, я спужаўся. Мне тут натуральна прынеслі рыдлёўку і рэйл. Клавіатуру капаць. Не, вам дапамагчы. Я тут смецце гэта выкапаў і крымені сабе атрымаў. Так. Не Гэта ж халера. класіка вёсачная. Калі гэта самае, капаеш гарод, абавязкова спачатку ідзеш, збіраеш камяні, ўжо потым штосьці саджаеш ці Так, штосьці грунтоўна. просто я не чакаў, што гэта ў гумні сустрэнеш такое. У гнаі не Ну, будуць, це дарэчы, в цілому. не ведаю. Прям не ведаю. Угнаенняў тут піпец колькі. Не проста ёсць іх тут да халеры. І вырошчваць усялякае трэба ў пэўных умовах, пэўныя ўгнаенні ўносіць, пэўным чынам паліваць. А божухна. Просто я пасадзіў абы што вось, ну, якое насенне знайшоў, то і пасадзіў. А яно нейкае ўсё рознае расце, і я кожны раз Ну, сюрпрыз.
Тому що ти не проконтролював, що там посадив. Так, я ну, вуголь ти садиш, там приніс. є рослинка. Тільки треба знайти, куди його скинути. Чуєш, могильщик? Чую. Що По знаю? першим куферу я з вуголі приніс. А, ні, вуголі вже хапає. Я збираю камені, тому що там ще кам'яні блоки треба. Так, добре. А що ми Пойдем. Котел. Щоб ви могли А навіщо харчуватися нормально. Тому що А. харчуватися добре, це важливо в житті. Шановні глядачі, коли ласка, добре спіть і добре харчуйтеся. Вуголь, не тільки вуголь. Добре, котел будувати. Куда я иду? Может, там я не был. О, драники робить судон. Только котел мне подается трошки не подходящая речь для этого. Не, усё робіцца ў котле, нават дранікі. Кацёл рэч універсальная. Вы що, на природзе ў котле не рабілі нічога? У котле можна смажыць без праблем. Не, такого. Ты что, я городский человек, я абсолютно не разумею, як в угле з квартири Ну, виходить. тады трэба актыўней табе закидваць на шашлыкі на прыродзе, каб ты досвіду здабыў. А ви ще не знаходили біом з камінчиками? Ніде не було його? Не, я не А у лесе, сустракаў, звичайно, пакуль што знаходжу. хапае. А, у сенсі великі камінчики? Ні. Так, я не так, буду. лупенді тільки треба. Подозраю, що вось яно ад могілак будзе леваруч. О, І на... тут така. На індика варто нападати чи ні? Варта, ён смачны. Просто що яго будзе цяжка наздагнаць. Ну, у мене бляха хп нема. Ён же ж буде відповідати. Не, ён не будзе адбівацца, ён слабенькі. Адзінае, що хуткі халера. О, я знайшов камінчики. Знайшоў? Так, так. О, я знайшоў праблемы. Видатно. КПД такое собі. Калі што, тут дуже праблемныя ворагі заўжды незвычайныя. То бок індычка ў жыцці агрэсіўная і можа даць люлей. У гэтай гульні не. У той час як выдра ў жыцці асаблівых праблем не робіць. А тут надзярэ сраку так, що ух. Ти видно Древи, знайшов. тут древи б'ють. Дай Ну, Боже. Дрэвы таксама. Все, я назбіраў камянёў да халеры. Поўны стэк. У меня десяток есть. І 11. вяртаюся. Оп. А камяні, скажем так, вырастаюць, альбо ні, такого нема? Яны аднаўляюцца праз некаторы час, але значна павольней. Доўгі параўнана з час. дрэвамі. До речі, я бачу, що трава обновилася праз 2-3 дні. Ну, трава і дрэвы яны растуць ледзь не на вачах, а вось камяні трошкі іншая справа. Што я далеко забраўся, трэба бегчы назад. Так, уже хутка будзе ноч. Середина вечора вже. Так, пачакаць, как гэта часам не тое, дзе лейку можна напоўніць. Спадарства нас палохаюць, набліжаецца 10-й дзень. Дык ваўкі ўжо прыбеглі ў 8. Ну, яны прыйшлі трошкі раней. Можа- Яны, відаць, таксама прывязаныя да ўзроўню складанасці. А я падумаў, што гэта чыясьці здрада. Паглядзеў, як мы тут спраўляемся. І паклікаю іх раней крыху. Да рэчы, Я у тут каго сабе тут была капелюшак пастка, я выняў з пасткі трусіка. Я вам зараз свой новы капелюш покажу. О, до речі, капелюш. Я забувся. О, ён Максимальный прыйшоў у крутой капелюш госці. знайшов. Так, ось ту напрамку. Зноўку ты Сядь, павукоў турбуеш. Я їх не чапаю. Нават не пукаў побач з імі. Ну, щось ад мене хочуть. Бляха, треба ніяк переапрануцца. Карагод пачаўся. Ага.
Пайшло мясо. Пайшоў збіраць Там- ресурсы. Давай, давай, давай. А! Учапіў. Не ведаю, як ви, а я запечений ягоди поїм. Усё. Ну пачынаецца. А що такое, що так? О, дякую. Таму што трэба падтрымліваць полымя. Раліф, а що ти зробив з собою? Що на голові таке? Гэта я капелюшек собі знайшов. Ніхера Інше собі. забув. мне падаецца- суперкарысны. Ти у смітник увалився, мені падається. Ну, мені падаецца так само. Ён менавіта для сельскай гаспадаркі. Карысны. Ага. О, даследуйте расліны, тут даследаванні реально, тут гэты Так. капелюшек дае. Всё сур'ёзна. Ты думаешь, мы тут жартачкі А. жартуем? А можна не? Можна. Дякую вялікі. Там яшчэ прыйшлі. Вы турбуеце маіх павукоў. Ми до їх не лезем. Не, яны прыйшлі на нашу тэрыторыю, хто там, ты нармальны плот пабудаваў, ты ўпэўнены? Не, ён там дзіравы ўжо паўсюль. Што яго ўжо разбурылі? Но. Ну так, вось, бачыш, не даглядзеў за сваімі паукамі. Так, а па каменчыках там зрабілі, а што наконт? Зараз будзе вам У мяне усё. камянёў яшчэ 19 штук я прынёс. Я сабе зраблю брытву і зраблю котла. Так, можна мне капелюш таксама? Прадметы ацалелага. Ну, сюди поставим. О, слухайце, а мне мяса патрэбна. Ёсць два кавалкі нейкія? У тым і праблема, що я збіраю мяса монстра, а табе трэба звычайнае мяса. То бок табе Монстрына. трэба паляваць- Не, мне гэта каб змяніць выгляд там на лася, на бобра А, дакладна, у тебе ж ёсць. і ў гусака. На. У нас Гэта бульба ёсць, у прышпільная нас рэч. бульба вырасла. Гэта не вучэбная трывога, у нас бульба вырасла. Бульбачка есть. Одна. Дзе? Валяю. Паказвай, давай. Я вось пакладу яе на зямлю. Вось она. Паглядзіце на яе. Маліцеся на яе. Та ты шо? Віншую. Першая бульба. Ну, я ў казан кладу бульбу, карацей. На табе яшчэ. Кладі. А што? О, Я трусик. табе аддаў трусіка. А, ён Смачна жывы? Ты мне жывога трусика аддаў? Нет, бляха мёртвага. Упс. Не, мёртвага ты мне аддаў. Цяпер ужо мёртвы. І кукурузы яшчэ туды. І баклажанчик. А гэта ўсім будзе, альбо я адзін буду? Ладно, давайте паспрабуем. Да нас энд прыйшоў. Штосьці хоча. Таксама хоча жэрці. Усе хочуць жэрці. Па трусика пайшоў. То хай вугаля паясі. Ну, карацей, у мяне нешта змянілася навука, нейкая інфармацыя новая з'явілася ў маім капялюшыку. Ну так. Гэта тыпу як я буду карыстаць? Ага, то бок гэта рэальна тыпу збіраць інфармацыю і сабе вікі запаўняць сваю унутраную, скажем так. Менавіта. Ох, а я, відаць, буду далей намагацца будаваць плот. Так, хто там што гатаваў, глядзіце. Там штосьці полезла. Глядзіка, што прыгатавалася. І назад запхаў. Фаршман баклажан атрымаўся. Ну, насамрэч, даволі неблага. Даволі неблага мне тут і ежы дадала, і здароўе пачне расці. А то я тут паміраю, па сутнасці, без конца. Так, дзе тут можна яшчэ... Матыга моя дзе? Дзе моя матыга? Вось она. Нешта маё здароўе не аднаўляецца. Я нібы сыты, нібы здаровы, і ўсё роўна штосьці не тое. Ну, таму што ты можаш наесціся так, што аж не можаш больш есці, але здароўе яшчэ не паспець аднавіць. У мяне ўжо... Здароўе трэба паесці. А каб паесці, трэба, каб у страўнікаў было месца. Не, гэта зразумела. Вось я паеўшы, і 2 дні запар мяне ніхто не біў.
Апрошваюсь зараз павучок. Зараз, ўсё роўна? зараз я вам дапамагу. Што б яшчэ такого прыгатаваць там? Птушкі, ідзіце сюды, ідзіце ў казан. Я ўсё ў казан зараз запіхаю. Акром таго, што можна есці, яшчэ можна паспаць. Дзе? Мы тут не спалі, дарэчы, 10 дзён. Там, што Ну таму мы сацыяльных такія стомленыя, так? Вядома. Што, ўжо зноўку з кажанамі б'ецеся? Ну колькі можна? Так, а дзе мне было? Вось, здаецца. Алхімічны рухавік, халеры, патрэбны. Так, чакай, калі вы Ну, памерлі хімічны нарадзіліся рухавік праз нам партал, ці патрэбны ахвярнае сэрца, частка васкоўскі бульбулятор. зараз стане чорная. Так, это ж На правда, максімальная бульбулятары звычайная нам ежа яго не патрэбна вылечыць. золата, Вам трэба халера. стварыць і Дзе ў нас выкарыстаць золата? аднаўленчую А ін'екцыю, чаму так яна мала прыбярэ золата? чорную Шановныя, зону і я ж верне больш максімальны кідаў. запас хп. Аднаўленчая ін'екцыя. Дзякуй, паладзін. Карацей, Ох. паладзін там раскрыў сакрэт, каб ачуняць ад гэтага ўсяго. Пачытайце, то бок мы паміралі некалькі разоў, і ад таго ў нас чорная зона вялікая. Яшчэ ж дэбафы, дакладна, дакладна. І нам трэба зрабіць сабе нейкую ін'екцыю. Тачак, пісся, божахную, прыгамані, калі ласка, сваіх гэтых. Карацей, нам ін'екцыі, у нас бульба там ёсць, нам ін'екцыя бульбы патрэбная, яна вылечыць усё. Крахмалу ін'екцыя трэба. Ну, мало. І ўсё, і будзе добра. Мало ратуе, так. Так, а дзе гэтая ін'екцыя робіцца? Магія нейка... О, лячэнне, бачу. Пайшоў. Памятаю, агіднае было. Там, здаецца, трэба джала пчалы. Джала ё. Я 5 штук прынес. Узмацняльны укол маецца на ўвазе. Ну, у любом выпадку, паладзін, мы такую штуку не зробім. Што б гэта ні было, і не маю уяўлення, адкуль гэта нам узяць. Нет, вот нават прыйшоў. Так, цаплечнік не чапаць, гэта я сабе паставіў, каб адбівацца ад гэтых ёлупаў, якія на мяне кідаюцца пастаянна. Я нават нічога паглядзець не магу. Так, каменьчыкі і залозы. Угу. Гаючая мазь можна Гэта зрабіць. хілка базавая. Так. А тое, што вы маеце на ўвазе, гэта здаецца... Не, гэта ўзмацняльны укол, ён проста бафае, я так разумею. О, каменьчыкі, ё, добра. Зараз зраблю. Адзін. Карацей, трэба здабыць яшчэ трошкі золата, каб зрабіць ім... Ралеф, возьми, калі ласка, тое, што я там танкі. зрабіў. Гэта для цябе. Хімічны рухавік трэба зрабіць. Это вось яна типу штраф прыбірае, Так. просто я не бачу. На сябе мазюкай павінна Я спрацаваць. ўжо падаецца па мазюкаў, нічога не адбылося. І мяне таксама. Таму што гэта хілка. Гэта проста хілка. Прадзяўбаная, карацей, магчымасць. Та ёпта. Так. Гэтае што? Слізістае, тое, што не Саламяны забівае, робіць мацней. Мядовая Саламяны прапарка. спальнік. Нічога не ведаю, Саламяны я спаць. спальнік файны, але я маю на ўвазе, што спаць можна толькі ўвечары і ўначы. То бок у О! цябе засталося на паспаць... Селітра джала, гніль. Так, селітру Карацей, таксама. блін, ні халера не паспелася. І ён знішчаецца. Ах ты ж. Так, ён аднаразовы. Вось жа ж. Так, ладно. План тут прыводзім у парадак. Я тут дзяльніцу яшчэ сабе падвысіў. У нас тут парадак будзе зараз. Так, Скапаць чаму- яшчэ. У мяне ёсць рэсурсы, але чамусьці не можа зрабіць мне укол. Чаму? Магчыма, няма патрэбнага варштата. То бок гэта больш прасунутая тэхналогія і трэба алхімічны, напрыклад, станочак.
Станочак, Що варштатик. там піша, калі ты спрабуеш зрабіць? Алхімічны рухавік. Дзе напісана? Во. А, пратотипу патрэбна, вось тут напісана алхімічны рухавік. Зараз я пайшоў за неабходнымі рэсурсамі, будзе алхімічны рухавік ужо хутка. Аналітычны цэнтр. О боже, як все складана. Навошта гэта ўсе Робяць вы? будзе думаць, А вырашаюць. чаму не падарожнікі, я не ведаю, там, пажаваць нейкія зёлкі? Таму што калі ты ў вёсачцы жывучы гэтак паспрабуеш зарабіць, ты на наступны дзень памрэш. Тут фактычна гэта сімулятар хутару. Ну так, звычайная справа на хутары. Дрэва падымаецца і прыходзіць на твою дзялянку. Кажы. Усё лагічна. Баклажаны агрэсіўныя, розныя. Яно гэтак і робіць, проста што яно звычайна ідзе павольна. Ну, дзесьці тваім прыедуць, карацей, дрэвы. Так усё адно ж прыедзе. Так, пазбіраем золата, тут яго да халеры бачу. Мне ў гэтай гульні больш за ўсё падабаецца ладзіць экспедыцыі, то бок у лагеры застаецца лагер, ты збіраеш рэсурсы, рыхтуйся і ідзеш у нейкую сраку даследаваць, што там за гарызонтам. І прыносіш да хаты які-небудзь да халеры карысны рэсурс. Вось у мяне ўжо зараз 10 золата амаль што. Яшчэ вось мне ніндзя ўсё кажа, каб я вас навучыў рабіць фрыкадэлькі. Зараз я вам прынясу ільду. 3 кавалкі ільду, альбо ягад і 1 кавалак мяса, якога заўгодна, у гэтай гульні дае фрыкадэлькі. Літаральна фрыкадэлькі, як у гэтай самай, як у Ікеі. Дуже там карысны. я монстрынага мяса паклаў унутр, яно падыходзіць, не? Так, толькі глядзі, што у куфары звычайным яна псуецца хутка. Ну, Халадзільнік яно ў казане патрэбны. валяецца. А, ў казане? Ну, там яна таксама будзе псавацца. Для Ну, таго, ты каб вырашыў. ежа не псавалася, трэба пабудаваць халадзільнік будзе. А боже. Халадзільнікам яшчэ пабудую. Вядома. Ім сабе. Вяртаюся. Якія патрабавальныя, і халадзільнікам пабудую, і хутарам пабудую. Дык халадзільнік тут яшчэ 2 розных відаў. Адзін проста халадзільнік, другі з другі засоўкай. Ну, амаль што. Я, дарэчы, не ведаю, ці Філіпсу робіць халадзільнікі, я так ад балды да. Ну, Карацей, японскі нейкі. халадзільнікавы такі. Бош. Так. То яшчэ раз, колькі мяса патрэбна? Адно. Адно Паспрабую мяса і... Адно мяса і, напрыклад, 3 ягады. І 3 ягады. Ага, блін, а ўсіх это мне няма. Зараз я вось ужо прынёс вам льду. О, тут Я тут мяса вяду. вечаровы шпацыр. Мы там по мясу сумавалі, вам мяса было патрэбна, вось вам мяса. Мяса прыйшло. А чаму яно за мной бегае? У мяне ўсё за нармалёва, я іх не турбаваў. Дзеда, ідзі вячэраць. Хадзі сюды. Іду. Зараз фрыкадэлькі будуць. Во, смачна есці. Дякай. Зараз будзе яшчэ порцыя. Ням-ням-ням-ням-ням. Анімацыя добрая, дарэчы. Чакай, Ралев. Чакаю, не могу дачакацца. Так, алхімічны нож. Мне падаецца, тут павукі аб'ядналіся, каб заваліць гэтых
кажаноў. А павукі зжираюць потым яго? Вядома. О, бля. А в сенсі, я думав, Добре, я думав, я їм привів просто так. А вони забивають і з'їдають. Галінки замість льду? Окей, зараз поспробуємо. Так, селітра мне будзе патрэбная, барвенчык. Коли у вас есть лишнее насіння, дайте мені його. У куфар кинув. Добре. Оп, не то, Не лезе. Паучки, отшипитесь. Отшипитесь, я только насіння з'їв. Що ви психуєте? Оу, О, перетворився Что деда. я гэтага не хацеў. Тому що прийшла повні. Дід перетворився. А, сюди давай. О, жопнув. Це особливість деда непосередньо. Дзе яны? Сюды ідзі. А я ўначы магу бадзяцца вось так? Так, ні, калі повня, хто завгодно може іначе бадяться. А, типу светла. Ну, Давай, блин. Я спать пошел. Что там ще? О, зеленые полезли. головне не чапай кокони. Не буду. Так. Що не, як не сяду, усі за мною воювати збираються. Я збирався поспати. Я твою діду часову возьму. Отбиваться буду. Да як ти з нею спать будеш? Сюди ходи. Вітаю Шезаре у суполці танки. Там м'яско лежить на глебі. Там мої речі лежать на глебі, не кранайте. Їх це я, а не м'яско. Не-не-не, не ты, там... Ну, докладно мяско. І, видать, смачне. А што качка будзе рабіць, калі гэтыя баявіты? А яна піпец якая хуткая і можа бегаць па вадзе. О, то я магу іншыя біёмы гэтыя даследаваць. Так, я памятаю, я за одну ноч ледзь не ўвесь кантынент бегаў. Шпіл. Так. Бером. Ага, я зразумеў. Я думаў, усё будзе добра, а я голодны. Ну так, вядома. У гэтак уначы пападзяцца, вядома, ты будзеш голодны. Так, і мне яшчэ У трэба... меня с моим здоровьем, у меня максимальный запас здоровья 19. Жудасна. Ну, гэта У мяне- цябе працягвае дэбафаць. Крыху больш, нам 14. Ты ж абяцаў нам алхімічны гэты зрабіць, алё. Зараз, я вось дазбіраю дошкі. Камянёў дастаткова, ад дошак не хапіла. Электричный бурбулятор, божик. І бурбулятары ўжо ёсць, я зрабіў. Не просто назва. Будзем спадзявацца, на твічы не забаніць. За такія назвы. Тут калі што ёсць мамант побач. Так, нам момента еще не хапало. Нам хапає такого, що кожную ночь до нас прилітають розні кажани, павуки приповзають, все з'їдає там. Ну а цяпер яшчэ Тіні. будзе мамант. Jeszcze i момент буде проходити. Так. Дошки. І вось нарэшце. Ба-бам! Йо. Нас У мяне памятак. капелюш ё. Так, а що нам потрібно для лічилки гэтай? Ну, глядзі рэцэпт. Я ўжо не памятаю. Это ёсць. Алхімічна маецца, так? Так, вось яна. Круціцца. Вышэй трошки. А гэта ў ім трэба менавіта глядзець. Ага. Зубы, дакладна казаць, джалы. Узмацненні укол, я так розумію. Ну, я Так. не ведаю. Я Джала ўвогуле і не гніль. надта паміраў. Джалы 4 ё. Селітра павінна была быць, правда ж? У мяне ёсць, калі што. Дай пагляжу. Мне таксама была. Селітры у нас да халеры. Так, я дам магу табе селітру. на табе шпрыц.
А поки тільки на один хапіло, так? Так, пакуль толькі на адзін. А дзе Нормально, селітра? 19 стало. А, не 19, там больше. А, 19 яшчэ это зараз. пахіліцца А. трэба. Ты селітру адразу ў мяне кінуў неяк? Так, я тебе передал. Можна Гніль націскаць на на персонажа, адразу. ён аддае, калі ёсць месца. Угу. Я тебе селитру отдал. Ой, гниль отдал. Гніль аддаў, добра. Іду. Намёт. Ще не хапае 4. Настрое просто у гэтым самым у аб'яднаным чатику толькі я і дзед Максим, тому что у магільшчыка не вельмі працую. Чатик аб'яднаны. Магільшык стрыміць з ноутбуку. Выбачце. Так. О, дарэчы, яшчэ адзін трусік спаймаўся. Так, глядзіце, у мяне адзін ёсць яшчэ шпрыц. Я спадзяюся, што ён будзе лішні. Я там у пэўны момант пастку паставіў і туды нічога не злавілася ні разу. Я туды закидываў Я насенне, ўжо але... двойчы з твоей пасткі дастаў трусіка. А, окей, добра, я такі гляджу, нешта не працуе. Хтось яе спустошае пастаянна. Такі, блин, нешта не ловіць, дрэнная пастка нейкая. О, ля, паднялося здароўе. Так, варта. Раліф, колькі у цябе здароўя? У мяне зараз 19, але там расце пакраху. Да сярэдзіны ці цалкам аднавілася? Да сярэдзіны. Зараз я вам зараблю дужа карысную рэч, якая дазволіць вам аднаўляць здароўе эфектыўна. Але майце на ўвазе, што трэба добра паесці перад тым, як карыстацца ложкам. Там раптам што, вазьмі яшчэ адзін шпрыц у куфаровы з гэтым першым. Паглядзіце, які ложак. Ну, вы паглядзіце. Намёт. Цяпер там Павучыны. можна спаць. О, вы паглядзіце, што гэта такое. А, яна яшчэ не вырасла. Так, ниндзя казала, што можна нас закідаць проста галінкі. Зараз паспрабуем. Ну, ниндзя. Атрымалася нейкая лухта. Магчыма, трэба менавіта монстра мяса. Опаньки. Хто там у нас з дідой до нас тут летять? Зрабіў. Бойку распачалі. Трэба жыць у міры і гэтым згодзе. з мясцовай прыроды. Трэба страўліваць кажаноў і павукоў. Гэта мы зразумелі. Як варыянт, таксама няблага. Шосці, я трошки голодны. Ну, цудоўны намёт, цудоўна паспаў. Ну, толькі спаць можна ўвечары і ўначы, і пасля гэтага хочаш есці. Ну, як у рэальным жыцці, карацей. Ну так. Літаральна. А каштанчыкі, яны як? Можна нешта з чымсьці змяшаць, каб у казані нешта смачнае? Я дакладна ведаю, што яны файна смажацца, а ў казані хутчэй за ўсё ёсць нейкія рэцэпты. Рэцэптаў тут таксама да халерышча. Усё зусім можна камбінаваць. І абавязкова патрэбна 4 гэтых самых ячэйкі запаўняць, так? Каб яно Усё выдавала. ўпэўнены. Але здаецца так. Ну, я пакуль пасмажу проста каштаны гэтыя. Нём. У нас там дрэва няма? Ниндзя. Галінкі не працуюць замест льду. Нахлусіла. Паладзін цікавіцца, намёт аднаспальня ці двуспальня? Ну, зараз праверу. Ну, там спіць той, хто спіць, плюс павукі. Ён, Можна лічыць, што шматспальны. Я спрабую, там карцей занята ўсё, дзед Максим усё Гэта не пра гэтае. Прыадчыняюцца гэтыя дзверкі, і там бачна да халеры павукоў. Ну, значит, не одна мясцовая, то на одного чалавека і плюс шмат павукоў, вось так. Дзеда Максіма грэюць. Ну. А ягады? Ну так, ягады я ведаю, што можна кідаць, а галінкі не працуюць. Уи. Уи.
Мне падаецца, там у нас малюнак вось месяца, так, каля колькі дзён мы пражылі і таймера, так, Ну. і там нейкая расколіна на месяцы. Мне яна падаецца, альбо гэта рэальна нейкая... Ёсць, здаецца, гэта лорная халера. То бок хтосьці чыхнуў і раскалоў. Галоўная інфармацыя, якую ты з гэтай выявы мусіш зафіксаваць, гэта тое, што там адлюстроўваюцца літаральна фазы месяцу. То бок можна адсочваць, калі будзе поўня, калі будзе это самае нуль і цемра абсалютная. Так, пазбіраем ягадкі, пазбіраем кветачкі. Ну што, нам трэба, мабыць, нейкія гэтыя каменьчыкі, золата і ўсё астатняе, не? Ну, золата я вам там пакінуў, там, здаецца, яшчэ 8 кавалакаў. А навошта вам золата? Што вы з ім сабраліся рабіць? На інструменты, не? Залатыя інструменты і лепш карыстацца крэмнем звычайным. Залатыя інструменты не настолькі карысныя. У мяне кірка зламалася. Як так жыць? Так, я зараблю сабе рыдлёўкі, пайду капаць Могілкі? ранні. Там што калі зрубаеш дрэва, ад яго застаецца пень. Гэты пень таксама можна выкапаць і атрымаць яшчэ дрэва. Што ў шаломе? Ну, да халеры ўсяго насамрэч, я вось тут яшчэ. Во, мы Начное бульбашку бачанне. даследавалі. Во, розныя рэцэпты там, збіраецца інфармацыя. Тут нейкая, гэта самая інфармацыя, вось, спажыванне вады, колькасць, у які сезоны расце. То бок, чым больш я назіраю за раслінкамі, тым больш я даведваюся, я атрымліваю сабе ўнутрыгульнявую вікі, па сутнасці, дзякуючы. І гэта не проста ўнутрыгульнявыя вікі, то бок калі ты будзеш гэта выконваць, то памер таго, што ты вырошчваеш, будзе большым. То бок літаральна максімальнага ўзроўню бульба тут памерам з галаву. Усё сур'ёзна, гаспадарка не абы-як зробленая. У меня есть цибуля, у меня есть томатный корень, мне яшчэ нейкія інгрэдыенты, яшчэ што-небудзь ляснуў. Гучыць смачна. Ну. Так. Толькі я же ўсё роўна ледзь хапае на тое, каб падтрымліваць хаця б аднаго персанажа, то бок у мяне. І не хапае насамрэч. Тут прям Паступова будзе агарод буйнейшым, будзе хапаць. А ён тыпу сам расце, альбо мне патрэбна... Мне трэба плошчу павялічваць вось гэтым плугам. Рабіць дадатковыя плошчы, на іх вырошчваць дадатковую ежу. Ага, зразумеў. Усё насамрэч проста. Яшчэ шукаць больш якасныя ўгнаенні. Не Ну, з забывацца угнаеннямі я размаўляць. пакуль не вельмі разабраўся, я нічога не ўгнойваў, абсалютна. Ну вось тое гаўно, што застаецца пасля кажаноў, яно супер якаснае. Нашмат больш якаснае, чым звычайнае гаўно. Гуана якое, так? Зараз цэлы запасы яго былі. Так, у куфара ляжыць шмат. Усё, пайшло, зараз у працэс пойдзе. Плюс можна зрабіць, там ёсць станочак, які будзе перапрацоўваць гніллё ў якаснае ўгнаенне, наколькі памятаю. Жарці хочацца. І нарэшце знайшоў. Штосьці я недобра паеў. Трэба будзе яшчэ знайсці. Шо, хлопчыкі, як вы тут жывеце? Кусаеце гэтых за дупу? Лайчынкі. Это ён з намі размаўляе. Падаецца. Нам падаецца зарадзі гэтага раліфа і нас з магільшчыкам нам трэба будзе знайсці зараз свіней. Праўда ж? Завесці. Толькі адзінае, што мы сустракалі дзе-небудзь на мапе ці не? Я сустракаў, дарэчы.
Зараз скажу, дзе дакладна ёсць свиная хатка. О, не блізка, не блізка. Павучки Так. Вы чапляться. б'ецеся. Все, я знайшов, дзе Я здабываць просто камяні. карыстаўся рэчамі на базе. Я ні з кім не біўся. Пасадзіў тут сваіх павукоў. Так. Так. Ну, зараз будзе ў нас. У мяне. А то я голодную 11 ежы. О, кажаны паляцелі. Разбирайся сам з імі. У Ну, цябе потому свае что сябры, у мяне мне мае. ёсць павукі. О, не халера сабе я Сплот паеў. ламаць. Один раз паеў, адразу 70 атрымаў пунктаў. Ну, гэта цалкам залежыць ад таго, шо я. Шо ўкідваеш у страўнік. Так, зараз Ну, нож так. будзе. Неяк далёка вы адышлі. Ну, чаму я побач? Дзе павукі, там я. Насамрэч я хацеў зрабіць дзіду. Буду кантраляваць папуляцыю павукоў. Ой. А чаму я не бачу нічога? Блин, это я вельмі неудала пайшоў. Што ты ўноч пайшоў кудысьці? Так, я не заўважыў, што ноч зараз пачнецца, і ў чарвяточыну заскочыў. А, І потым не гадзіну змог таму назад пайшоў. Ты малайчына просто. Я такі, мне ж цікава, куды яна вядзе, пайду праверу. Так, хто маё кайло забраў сабе? Я табе аддаў. Я там Ага. тебе ўжо Не, ў кішэні. ой, Брысь. баронім полымя. Цягне ён свае лапы. Хто гэта? Дарэчы? А тут у ценях жывуць лютыя усялякія жэўжыкі, з якіх, калі іх забіваць, можна здабываць вось гэтыя паліва цемры. Угу. І ты іх будзеш бачыць, калі ў цябе ось, мазгі паедуць, ты іх пачнеш бачыць і ў дзень, і яны пачнуць цябе атакаваць. Угу. Просто мае, я кажу, розум прям вельмі моцны у гэтага персонажа, у меня 150, і ён вось зараз толькі нож скончылася, ён бясконца расце, адразу ў 200. Я ў цемры нават калі буду бошкацца, мне будзе нармальна. Так. Штосьці, здаецца, трэба ўсё ж такі павукоў будзе перанесці. Штось тебе такое Трохи падказвае? падалі. Мне так комфортна з імі пад бокам. Ну, вы просто псуеце ім жыццё, таму трэба з гэтым неяк разабрацца. Вас перасунуць будзе цяжка, прасцей будзе пасунуць павукоў. Ці застанецца яйка? Не, яйка не застанецца. На жаль, на жаль. А що з дзедам здарылася? Чаму яго чутна нібы з пекла? Яшчэ фраза такая была ўдалая. Памер у страусе. Я такі думаю, глыбока. Ну, трошки адсунулі. Я лічу, што трэба будзе пасадзіць дрэваў, каб адмежаваць павукоў.
ад Ці можете хлапцоў. падпаліць усё жывое колам ўсё жывое колам цябе ў радыусе кіламетра. Вядома, Ну. не, ну ось зараз я ў дакладненне гэта прачытаў, мне стала спакайней. Паведамленне ў чаце ад Смока. Можна, Думаю, не халеры. можна, але не трэба. Таму што лес трэба берагчы. Плюс тут са сцягам часу прыйдзе каменная хвароба, калі лес будзе ператварацца на каменне. То і мне пытаецца нешта такое, а не, ладно. Я бачыў хворыя расліны. Вось. Хворыя расліны, ну ты хутчэй за ўсё бачыў старыя расліны. То бок у іх ёсць цыкл жыцця, калі яны маленькія, потым нармалёвыя, буйныя і потым робяцца старымі такімі ну як хворымі. А каменная хвароба, там літаральна дрэва ператвараецца на камень. Мгм. Так, ну што, менш чуваць, добра, не? Чуваць Так, добра, так. так. З Выдатна. вяртаннем. Выдатна. Што, адваліўся? А бывае такое ў мяне чамусьці. Я так падазраю, што гэта проста ўнутры мікрафона там праблема з мікрасхемамі. Што часам яго зачэпіш, і ён проста адлучаецца ад сістэмы. У мяне надоечы была такая праблема. Наўпрост у мікрафоне адзін з кантактаў зроблены дужа танесенькім правадочкам, які адпаяўся. Вось нешта падобнае ў мяне адбываецца. Бо гэта і так відавочна. Потому як лёгка яго адлучыць. Ну, гэта таму, што выкарыстоўваюцца каштоўныя матэрыялы на некаторыя кантакты. Ну, вельмі На каштоўна. гэтым эканоміць. Ну, нават медзь, божухна. Нават медзь гэта ўжо каштоўны метал. Калі у вас ёсць насенне, кажыце, бо Ёсць. у мяне дзелянкі растуць, а вось насенне ў мяне не хапае на іх усе. Добра, Мінус пашукаю яшчэ. кажаны. Хе-хе-хе. Павукі дуже эфектыўныя. Былі кажаны і няма кажаноў. Дык вось, што я рабіў. Я хацеў паесці. Тынк-тынк-тынк. Сакрэты гэтай расліны адкрываюцца мне. Шапоча Так, там так, Ралеф. Дык Я а чаму тут ты гэта- не гучаеш? Гэта ж такая атмасферная халера. Так, Ты просто дара- там настолькі хутка з'яўляюцца. Куфары Размовляюць. правяраў? Ралев на насенне. Не правяраў. О, бульбачка вырасла. Я скідаў. О, бульбачка ўжо больш-менш нармалёвага памеру. Адразу бачна, што Ралеф робіцца больш дасведчаным. Во, насенне, цудоўна. Вось зараз яно ўсё пойдзе на дзялянкі. Так, Трымай яшчэ. я магу зараз трошкі ежы прыгатаваць. Я не ведаю, там нармальны рэцэпт, не нармальны, я просто буду эксперыментаваць з імі. Это што? Пухкае насенне, добра. Так. Зараз гатуецца нешта, можете паесці. Мне зараз не вельмі патрэбна, але штосьці там выйдзе, я не ведаю. Окей. Вы мне скажаце, што Два атрымаецца. разы казаць не трэба. Ой, блин, я з'еў насенне. Это не Смачна зусім есці. план О, я чую зноўку. Чуеце, рыкае? Так, нешта ё. быў. Мазняк падпаліць. Блин, якой падпаліць? У меня тут расынкі паблізу. Не, ты што? Прапануеш апрануцца? Зараз будзе ўначы. Мгм. О, я прыдумаў, я полезу спаць у кокан. А мы дамо рады неяк сабе, так? Халера, не магу спаць, калі монстры паблізу. Адвядзіце, калі ласка, ад мяне монстры. Не, так не працуе. Мы не можем, у нас лапки. Ну, кокан ужо 3-го ўзроўню. У мяне тут будзе больш-менш бяспечна.
Мне что? О, темно, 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 темно. Да, бляха! А где походня, где что? Так. Чекай, где бервение? прошу. Не просачили за святлом, ай-яй-яй. Но. Чуєте, рикає? Рикає вже зовсім поблизу. Собаки йдуть. Так, мне так походим, видимо, хутка скончится. Так, тримаемся. 14 день, кажется, так? Угу. Ну, нормально, добре прожимаемся. 2 тижні прожили. О, даже. А, пробегла говно. Ай, ай, ай! Все. Зараз мої павуки тут їм сраку надяруть. Ай-яй. Ай-яй-яй. Паучки давайте. И меня ратуйте. Ну ти їм головне не потрапся. Усе, я бегу до вас, я не ведаю, где вы, что вы. Я, короче, завел свой хвост. Ой, до пауков беги, короче. Я уже Що ви пробег. робили без моїх павуков? Ну, помирали б частей. Ну там плюс-мінус. Ну, до речі, так, я не впевнений, кілька разів мені пауки гризли. Да ж треба навчитися їх бити ніяк. Гав-гав. Ён ад мяне адчэпіцца калі-небудзь ці не? Не. Яны, па-першае, хуткія, па-другое, адсошваюць цябе па паху. Ад іх можна збегчы, але толькі ў будучым, калі будзе магчымасць яшчэ больш хутка перасоўвацца. Але яны пры гэтым не знікнуць. То бок іх трэба будзе ўсё адно потым прыходзіць і дабіваць. О, все, зачапіўся, нарэшце. Не, не зачапіўся, зачапіўся. Зачапіўся. Все, разобраліся. А вы сварыцеся на маіх павукоў. Яны вас тут ратуюць. Уже другую ноч запар. Так, няма ежы, я што? Згубіў ежу ці што? А, я ж збіраўся пазбіраць насенне і пасаджаць. Блин. Я час от часу просто съедаю насенье, ненавмысленно. Ты можаш сябе трошки кантраляваць? Я Я разумею, што яна кажу, смачна выглядае, але гульня называется Don't Starve, я нічога не ведаю. Еш усё, што бачыш. Все, я пайшоў за гэтымі бярозкамі, бо там гэта ёсць шышкі ў іх. дарэчы так, яны смачненькія, калі пасмажыць. Але беражыся тэнтакляў. Ну, Я буду хваінкі вырошчваць. Я пасаджу замест плота рад ялінак, каб адмежаваць вас ад павукоў. Магчыма, гэта Думаеш, спрацуе. гэта дапаможа? Мне падаецца, яны нас па паху знаходзяць і б'юць потым. Не, калі шчыльна пасадзіць і зрабіць такі добры плот, то можа спрацуе. Арыгана, ахоўнікі канчаюцца, а павучкі не. Вось я і кажу. Музыка Мае згоні? Так, павучкі так, так, гэта яна. Твае павучкі? суперфайны. Яны файныя, згодны. Калі б мяне не А, елі, дарэчы, я ж забыўся, у мяне ж музыка адключаная. Трэба ўключыць, каб мае гледачы таксама чулі. Таму што я ў гэтай гульні набегаў 150 гадзін, яна мяне трошкі задзяўбла. А вось іншым магчымым можа быць і прыемненька.
Так, ужо вечар, слухайце, мы набліжаемся, так разумеем, бы вельмі блізка да зімы? Ну так, уже даволі блізка. А нам ніякай вопратка не трэба рабіць сабе? Трэба рабіць. А, мы павінны панікаваць ўжо, альбо яшчэ рано? Ну, яшчэ снег не выпаў, таму яшчэ не. А вось калі А. выпадзе, трэба будзе панікаваць. Да зімы трэба падрыхтавацца і вопратку пашыўшы, і сабраўшы дастатковую колькасць паліва, каб не секчы кожнага раз дрэвы. Таму што полымя трэба будзе падтрымліваць і ўдзень, не толькі ўначы. Дзякуй за фолоў, шаноўная, дзякуй. Так. Так, ну калі дрэвы, то гэта па маёй частцы. Гэта на мяне. Толькі ось я тут зараз буду рабіць плот. Паем. Зараз я памру, і тады буду рулетку краціць, карацей. Мне падаецца, так, да гэтага ідзе. Смачна есці кажаны. Ралев у нас апетытнікі. Я яго асабіста адкармліваў. Мне падаецца, зараз павучкі за мной яшчэ пагоняцца. Ой, Так, смачна не. есці павучкі. На дыскалізіум яшчэ 10 000 адпраўляецца. Дзякуй вялікі. Так, я ў намёце пасплю. Глядзіце чат. Зараз я, можа, спецыяльна, каб не перашкаджаць нашым стрімерам, яшчэ я зараз проста адключу пакуль мы рулетку кручу. Каб каментаваць. Зараз невялічкі перапынак, карацей, у мяне. Я там спрабую выжыць, калі Давай. заб'юць, там разберомся. Так, чаму я? Голад? Ты з голаду памёр? А божухна. Што? Што ў прычыне смерці напісана? Я не Голад. бачу. Ну, значыць, ты не дахарчаваўся. Так, бля. Гульня. Гульня бяслідасная. Не паеў, памёр. Усё як у жыцці. Дарэчы, ўжо ноч. Я ў першы куфар буду скидваць у бярвенні, каб было нам на зіму у такім выпадку. Добра. Я сюды таксама свае трошкі скіну. Так, у мяне ёсць павуцінне, залозы. Так, джала я сюды тады пакіну. Трэба паглядзець, што там да зімы можна зрабіць. Зіма. Ну, гэта, вядома, не зробім. Каменьчык можна зрабіць. А, так, можна нацягаць трусікаў. Колькі, як ты лічыш, нам патрэбна бярвення будзе на зіму? Раля гіне. Ну, я ніколі спецыяльна не падлічваў, але я ж кажу, трэба будзе падтрымліваць полымя і ў дзень таксама. То бок, запас трэба маць. А, ну каб цяпло было, типу, так? Ну так, так. Трэба будзе бегаць да яго грэцца. Мне ўжо трэба будзе хутка зрабіць сабе новую броню. Так, ну, мабыць, нам поўнага куфару і хопіць. Слухай. Поўна, хутчэй за ўсё так. Калі што, можна ж падбегчы, парубаць. Так. Пайду Зараз пагляджу, ці з'явіўся там тросік. Усё, што знайду, паскідаю. Не, дарэчы, не з'явіўся. Тросікі ўжо пахаваліся, то бок ужо сапраўды... А, не, адзін спаймаўся.
Ёсць. Хе-хе. На зіму хаваюцца трусікі, то бок запас ежы таксама варта маць. Ну, так, глядзячы на гэта, што адбываецца, трэба. Павукі ўзімку млявыя ледзь рухаюцца. Так, поесці, поесці, поесці. Не труса павук? У сэнсе. О, сапраўды, гэта павук спаймаўся. Не халер сабе. Окей. Так нават лепш. Так, а я гляжу, шпрыца няма у нас, дарэчы. Што там для яго патрэбна было? Сера, джала і гніль. Ну чаго, а гэтага у нас хапае. Джала адное, дарэчы. Трэба ісці ваяваць супраць пчол. Ну, яны побач, але зноў ж такі трэба зрабіць запас, таму што, здаецца, узімку яны не лётаюць. Угу. Біасфера, ўсё трэба ўлічваць. Так. Давай броньку апошняя гэтая. Нават з кветачкамі, здаецца, ёсць праблемы ўзімку. Пойду ваяваць з пчоламі, што рабіць. О, а яны... Я вярнуўся. Добра, Так, ты памёр. Хто там перамог? Перамог Bridge Constructor Portal. Ён у нас на 3-м месцы быў. Так, памятаю. Хто пісклявы каўкае, гэта Люцік. Там Люцік на фоне ў мяне. Не спакоіцца. Яму весела. А чаму я зараз не магу атакаваць пчол? Ну, не ведаю. Магчыма, не, можна. А ў цябе, мабыць, небазброй у руках? Ёсць. Всё, зразумеў. Беу! Атрымалася. Спачатку трэба было мышкай націснуць, а потым ужо дабіваць. Пчолкі. Я яго галасаваў, ад гэтага будзе залежыць да натоі. Скажы, чым як за натоя. Яна тыпу агучку рабіла, яна ж, я ведаю, Глодас рабіла у гэтым самым у першым портале. Я просто, мне цікава, як гэта звязана. Ну, праз стрым вядомага беларускага стрымера можна будзе запрамоўціць. Пашырыць, так бы мовіць. Я просто, спрабаваў зразумець, як донат звязаны. Ну, вось такое. Я не до конца сказ зразумеў. Оп. Чапіцеся ад мяне. Божухна, гэтыя мышы. Кажаны гэтыя. Зноўку наляцелі. А можна не, можна я просто садочак свой буду агарод тут рабіць і все. Так, я пабег да сваіх сяброў павучыных. Смачна есці павукі. Я веду сяброў павучкі вось вам. Так, у мяне толькі 2 джала. Хто бачыў, дзе там гэтыя вулі каля нас былі пчальнікі? Ідзесьце на ўсход, мне падаецца, не? На ўсходзе я зрабіў адзін, там толькі адзін Я быў. нагадываю, што мапа варочаецца і ўсходы яны не аднолькавыя. Можна паспрабаваць засінхроніцца неяк, каб было прасцей арыентавацца. Але Ну, у лепш мяне карцей брама, апісваць вось брама. мясцовасць. І налева у мяне у нас вось гэты алхімічны рухавік. Тое самае. Брама, рухавік. Усход. Брама. вось Усход, нормально. брама, заход, рухавік. Цяпер не варочаем мапу. Так, Так, всё. сапраўды, дарэчы. 2 джала трэба яшчэ толькі будзе знайсці раптам гэтага. Серы. Ну, гэта трэба на поўдзень схадзіць там, дзе камяні. Са звычайных камянёў выпадаюць камяні, крамень і селітра сера, як яна называецца.
Блин, я выкопал то, что не повинен был выкапывать. Закопай. Уже поздно. Так, а ведаеце што? Думаю, зноўку трэба папрыбіраць за хлопцамі. Магільшчык Прыбіраецца. займаецца магільшчыцкай справай. Всё. Дарэчы, гэтыя косткі, яны для чагосьці там патрэбныя былі, я ўжо не памятаю. Таму іхні запас таксама будзе карысным. Так, хутка ноч. Раліф, ты дзе? Я тут Ладаецца копаюся. дзесьці, як заўжды. Зараз памрэ. В огороде своим. А, ты ў гародзе. Ну то вось ноч прыйшла. Нормально все. А может не? Не нормально. Каралева прыйдзе. Ну, каралеву я буду падразаць кокон, каб каралева не прыйшла. Таму што у каралеву хлопцы не перамогуць гэта 100. Я нават ведаць не ожидаю, что это такое. Ну, вялікі павук. Ага. Павучыны кокон ён расце, і ў пэўны момант з яго вылазіць каралева. Як цудоўна. Дарэчы, насенне куды пакласці насенне? У мяне накладзе. Яно разыходзіцца, насенне просто улятае, я скажу. Прям. О, у дзеда снікерсы. Ну, Зусім не па-дзедаўскі. а што, Тут дзяды маладзіцы. розныя? Я ў цемры там вочы нейкі бачу. Ну, таму што там цябе чакаюць. Ну, сходи, познаёмся. Не, это моя дыпламатыя для гэтага не готова. Я там зента, я апошні раз з зентом дамаўляўся, дрэнна скончылася. Так, мне трэба зрабіць кайло і ісці за гэтым. За каменьчыкамі. 2 каменьчыка, 2 галінкі. 2 каменьчыка, 2 галінкі. Та ёпраста. Ралиф, у меня для тебя есть подарунок. 2 сюда готово. кавалки гуана. Вау, давай сюда. Трымай. Цудоўна. Я ведаю, куды іх прымяніць. Это ў якасці касметычнай нейкай намазкі будешь карыстаць? О, лепей табе не ведаць. Так. Нашым наўколе праз тое, што вы гэтых кажаноў развялі, гэта гуана раскідана аж за да халеры. Нормально. Лепшая гаспадарка будзе. Драмакот на фоне. Так і ўжо драматычна. Драма-машина. Так. Оп, знайшоў месца яшчэ куды пасадзіць. Оп. Куды намазаць? Я тут все засаджваю, у меня прям расце буйнее. Толькі адзінае, што ўсё ручная праца, і тут, карацей, у пэўны момант стане просто столькі, што прыйдзецца просто бясконца падтрымліваць толькі яго. Ну так. Тут усё ручное. Ёсць некаторыя рэчы, якія можна аптымізаваць. Напрыклад, з часам у нас з'явіцца рэч, якая дазволіць не вытрачаць час на размовы. То бок будзе такая халера, якую проста кінеш побач з агародам, яна будзе сама па сабе гучаць. І гэта будзе залічвацца за размову. Так. Хапае, яшчэ гаўна раліфу. Я птушку вока знайшоў. Вядро гаўна.
Менш какашак на руках, больш на раслінах. Я читаю тое, што бачу тэксту, так і напісана. Так, так, ёсць карысная рэч, дарэчы. Дарэчы, не такая складаная рэч. Патрэбна 3 гноі, 3 аскепка косці і бервяно. Вось косткі ёсць. Это я літаральна з вас накрафціў, з вашых рэштаў. Які ты, это... Прыемна ведаць. Дамавіты. Усё ў хату. Ну, Всё все ў гаспадарку. спатрэбіцца, но... Я такі гална не хапаю. Дзе Паглядзі. Не, можа. гална не хапае. Не гуана, а гална конкретно. Гной ён называецца ў гуні. Куфары глядзім. Ну я спрабую, але трэба гэта, разумееш, Дон Старов, усё карацей патрэбна, нічога не губляць. Куды пабег дзеда? Каменьчыкі збіраем. Ой, А. ён красоткі сабе здабыў, ужо паехаць пачаў. Пабег, так. Тыпова, карацей, для цябе таксама ёсць падарунак. Рапіру я табе зрабіў. Дзякуй. На контрапіры ты можаш ёй сказаць? Хаця ладно, я пайшоў да тваіх паукоў. Слухайце, я за адзін дзень ушатаў кайло. Гэта Ну, так штосьці это зусім. нормально. Пакінуў шпагу каля катла, калі што. Вернешся, забярэш. Добра. Так, трэба зрабіць сабе крыльцы. Крыльцы. Амаль што, дарэчы, гэтыя самыя, якія. KFC зараз будзе ў мяне. Паліва. Шпага. Гэта замест дзіды? Так, так, это як палепшаная дзіда. Наступны ўзровень развіцця. Пасткі, нецікава. Дарэчы, мы ж ужо колькі гэтых самых забілі, і мы, атрымліваецца, ні адну не забілі самі. Таму што калі забіваеш сабакаў самастойна, то з іх падаюць зубы іхнія. Ці бачылі вы зубы? Не. Не. Во, значыцца, трэба іх усё ж такі самім таксама забіваць, таму што зубы дужа патрэбная рэч. Ну так, есці незручна без іх. І гэта таксама. Бразготка. Слухайце, ёсць файная рэч. Я магу зрабіць вам бразготкі, каб вы маглі павукоў адганяць. Але для гэтага трэба знайсці яшчэ... Ці не вытрацілі вы ўсё золата? Я новае прынес. Гэта, как сказаў чалавек, які такі, навошта вам золата? Ну, Бачыш, вы усё маглі ў хату. кудысьці вытраціць. Карацей, будзем тэсціць. Вось бразготка, кладу на зямлю. Пасля ночы паспрабуйце хто-небудзь зайсці да маіх павукоў і гэтай бразготкай скарыстацца, ці спрацуе яна. Таму што заўжды ёсць імавернасць, што яна спрацуе толькі ў маіх руках. Так, ну я сыты, выспаны, здаровы. У мяне ўсё Я добра. ледзь трымаюся, хаця я ледзь ем увогуле, хоць і на агародзе трымаюся ўвесь час. Нейкая неэфектыўная штука. Прыгатаваў сабе ежу, а яна нейкая несытная, не халера. Яны розныя бываюць. Так, вось зараз я зраблю ікеевскія фрикаделькі. Пахарчуйцеся! Алеф, вячэраць. Так. Кідай дурной, ідзі вячэраць.
Іду. Ну, зусім іншая справа. Реально, по сутнасці, без мяса можна ежу не даваць. Не, яна як бы там плюс-мінус неблагая бывае, але я такое. Там яшчэ ў розных герояў ёсць свае нейкія улюбёныя стравы, якія дадатковыя бафы даюць. Тут усё сур'ёзна. Каб мяса не псавалася, давайте яго у фрыкадэлькі ператворым. Раліф, вось там бразготка ляжыць. Паспрабуй пахарчаваць сабою павукоў. Не, так ты спачатку да іх зайдзі. Здалёк пачынае Ну, сыкатна. А дзе твои павукі, куды яны збеглі? Вось яны. Трэба зайсці на іхнюю тэрыторыю. Павукі рэагуюць толькі калі крочыш на вось гэтую зямлю павучыную. Я націскаю. У слот я сабе паставіць не магу. Я не ведаю, ну тыпу я... Не працуе? Ну, я не ведаю, я правай толькі агледзець магу, а я магу выкінуць яе. Ты у слот не можаш паставіць. Так, я не магу я паставіць у слот. Магу толькі аглядаць. Цікава, цікава. Значыцца, гэта чыста мая рэч. О, я магу адагнаць павукоў, літаральна напісана, адагнаць павукоў. Ну тады я буду ад вас адганяць сваіх павукоў, каб вы іх не шкодзілі. Сам прыцягнуў, сам адагнаў. Ну. Так, поесці. Дзе у нас вугаль? Вось у нас вугаль. І забяром. Там нас у чаціку палякі запісалі. Ага, вельмі падобна. Слухай, чекай, як яго зовуть? Бляха. Ну, карацей. Такі самы паляк, як і ты. Аднолькавыя. Так. А я вось зараз... Гляджу, мне зацікавіло, там узгадуваліся дропс. Може дропсы реально можна уключить? Я просто не проверял. Ведаеце, што я хачу? Я хачу у сажалкі. У меня дропсы як бы агульна уключаны, просто катэгорыі зараз такой няма. Ну, типу на Don't Starve. Водзіць рыбу можна, але пакуль што можна толькі ў невялічкіх сажалках, такіх як калюжына, дзе ёсць рапухі скокаюць. Спрабуем рабіць плот з дрэваў. Оксфордскія туфлі. Та ты шо? Не. У мяне зараз, я смешна, у мяне там коневыя, карацей, цок-цок-цок робяць. Не, гэта оксфордскія фігня. А яшчэ уяўляеш, як гэта сімвалічна у оксфордскіх туфлях па гародзе, у гаўне. Ну, так, я тут зараз возьму. Трохи яшчэ пакапаем. Блин, зноў яны вылазяць. Вечар прыйшоў. Яны наўпрост увечары вылазяць менавіта ўвечары. Я трошки шкадую, што я канкрэтна там пасадзіў свой агарод. Ну, тыпу, у тым баку. Там адкапаў падзямелле, там пасадзіў агарод. Ну, яны яшчэ не здаволеныя. Я магу сажаць хваёвыя дрэвы? Вядома. Так, хтосьці трапіўся ў пастку. Павучок. Калі рубаеш ялінку, з яе падаюць бярвенні і шышкі. Так. Шышкі можна саджаць. Чаму я пра гэта толькі зараз даведаўся?
Так. Тут столькі ўсяго, я трошки губляюся. Гэта яшчэ што, Ралев? Тут фішка ў тым, што ў дадатак да асноўнай гульні яшчэ модзеры ўсялякага намодзілі. У гэтай гульні некаторыя страчваюць і па 1000 гадзін. Так, сякерка. Щось я цягаю, бярвенне гэтае цягаю, яго як не было, так і нема. В сэнсе, яго ж там да халеры, не? Колькі зараз? 97? Раніцаю было 93. А як ты правяраеш колькасць? А у апошні куфар пхаю. Палічыўшы. Вось гэты, які адчынены зараз. Ну так, прыкладна 60, 80, так, 97. Ну, яно ж на ночцы ходзіць там, вось гэта ўсё. Вітаю сапалцы кошкам. Уключайце дропсы, і я не бачыў катэгорыі на Don't Start Together дропсаў. Я правяраў, спецыяльна праверыў. Але не бачу нічога такого. Так. Ну, рэальна мне не знаходзіць дропсаў на твічы. То бок, я не ведаю, можа дзесьці іх можна і атрымаць, ну, уключыць, але ну, не праз твічовую сістэму. О, хто мяне б'е? Хто цябе б'е? А я чамусьці. Да цябе прыйшлі кашмары. А, То? кашмар, я Голод. У цябе карацей дах паехаў, ты пачаў бачыць кашмары, а яны пачалі бачыць цябе. І адарвалі табе сраку. Выкі атрыванай сракі. Тут усяго толькі 3 шкалы. Голад, сэрца і дах. І срака. Ну так. Яны не інфарматыўныя абсалютна. Калі чагосьці робіцца менш, Трэба нейкі мод зрабіць, каб яны чырванелі. Так, а дзе моя? Вось моя. Прыбіраем дзеда. Брыщ. Я ж кветкі збіраў, падаецца, учора. Так то было учора. Дык я, ну, маецца на ўвазе, што перад тым, як памерці, я ж збіраў кветкі. Ага, перад тым як збіраў. Ну, Значыць, недастаткова. Там калі што можна наводзіць мышкай і глядзець лічбашку. добра. Пайшоў далей секчы. Дзякуй за фолоу, дзякуй. Да мяне сёння ніхто не завітаў увогуле. Халера. Штосьці пайшло не так. Шостых это самое. інтэграцый. Так. Потому что не стрыміш стрим-тугезер. Ну, відаць. Хлопцы. Ля, што знайшоў? Што ты знайшоў? Нейкі кажастик. Кажаліск. Ну так гэта вось гэтыя кажаны, якія за вами бегаюць, але яны днём спяць. Там просто у нас няма часу паглядзець, як яны выглядаюць. Ось яно што. То бок гэта ён спаў перада мною, зразумела. А, то бок, як нам перашкаджаць спаць, дык нармальна. Менавіта. Давай, перашкаджай яму, давай. Няхай не спіць. Нарешті, Далёка може, яна пойду мяне собі завядзе. зброю зраблю, а то я увесь этот час без збройнік. Так чакай же ж, рабіў ж гэту шпагу. Рапіру. Так, але у цябе ж яна, не? А, ну так, Няма мне. просто зброю. А, табе не рабілі, А. то бок яна ў мяне. Так. Я ведаю, каго яна. Я па гуку чую.
Дык я яе зрабіў, аддаў дзеду. Яна ў дзеда. Зараз зробім яшчэ. Ай, ну я малю... Ну ладно, давай, я толькі за. Зрабі. Так, чальник нейкі тут. Зброя. Слухайте, дык што, зіма ўжо набліжаецца, ці што гэта? Бярозкі скінулі лісці. Ну, гэта падаецца падобна на Яму так і осень, так. працуе. Я дзесьці чуў, што ў осень на бярозках лісця няма. У кніжкі чытаў, не? Ну так, так. Я ж на вуліцу не выходжу, я там не бачу, як гэта ўсё працуе, аж не як сезоны змяняюцца. Так няхай у мяне таксама будзе шпага. Так. Аж мурэць. Пойду попалю на что-нибудь. Гэта у нас... А, во, косткі бачу. Кажучи аб каточках, зараз камеру на каточках включу. Нормалёва, здаецца. Як вы можете заўважыць, нават колеры змяніліся, то бок усё больш тусклае. Гэта таму, што набліжаецца зіма. Ты казаў нешта пра вопратку. Мы нічога не робім. Так. Я зрабіў сабе навушнікі трусіныя. Вось што я зрабіў. Ой, яны файныя, яны будуць гарэць. Але я не ўпэўнены, ці іх можна будзе рамантаваць, плюс у нас няма чым рамантаваць, таму што мы аніводнай сабакі не забілі. Мгм. А каб зрабіць рамонтны набор, патрэбныя зубы сабачыя. Так, ужо вечар, трэба вяртацца. Русік з бульбачкай у мяне зараз будзе на вячэру. Я магу камусьці штосьці... Калі у вас мяса ёсць, то закіньце ў казан, таму што мне адзіны кавалак я зараз забыў, і ўсё, больш у мяне няма. Але я магу, у мяне тут хапае, чаго вам панакідаць. У мяне кукурузы, ёсць баклажаны, там... Так дакідвай да аднаго кавалка мяса, яно ўсё адно будзе файна. Не, так у мяне мяса няма, я для вас прапаную зрабіць ежу. У мяне то вось, я карці накідаю там гарбуз. Так, дакладна, у меня ж зброя зараз ёсць. Так, я хацеў кота вам паставіць. Просто я пакуль кота вам буду ўключаць, мяне сажруць тут. Так, Там. спадзяюся, мяне не забіць, пакуль я тут перакалупаюся. Там ніхто не думаў, каб клетку сабраць. Для птушак? Ну. Навошта? Ты кінеш Каб яйкі даюць. пасадзіць- яйкі? Ну, яйкі, зараз будзе зіма, зараз да нас прыйдуць пінгвіны. Будуць яйкі, так. Ну, там яек будзе да халеры. Ля, дзень прайшоў, у мяне лес ужо паўстаў амаль што. Які прышпіл. Те мои шишки. О. Ну, дзе ты там? Во, я на рэйсце знайшоў мамонта. Вітанкі мамонт. Глядзіце там за мной, каб мяне не забілі, я тут фрэшку ўключаю на камеру. Я раблю роўна наадварот, я вяду да вас мамонта. Не, а можна не? З яго да халеры файнага мяса, плюс ён патрэбны, каб скрафціць вопратку. Фрэшка з'явілася на канале. Так, давайте я можу левую мысль. Деда, ты там Не, там побач. редко. Так, и что? Вот так будет. Всё. Подходи, Есть, мамонта да. бить. Чекай, ну треба ж гэту взяць. Вожух на вожух. А що ми з ним робити будемо? Есці. Ну, ты разбирайся, ты привел, ты разбирайся. Боже. Так, ну уначы яго Дай, даганяць не след. Пакіньце на Ну, так. заўтра. Цяпер ён не знікне. Покиньте на сніданок. Такія Гэта мы- тры мушкецёра, халера, са шпагамі ўсе трое. Мне падаецца, гэта шпагі нейкія неэфектыўныя, бо іх пружына ёсць на лядзе. Гэта каб зручней даставаць было.
Ну, И она пружинивать назад будет. пойду я, мабуть, посплю. Как веточки не сбирать. Это я нават чую Там Люцик своим... до Фрей пришел. Движ А, на камеры. Ты им покажи мамонта, яны яго самі задзяруць. О, блин, они бы докладно напали. Ой, якое смачненькое приготовалася. Люцику не дает спокою, что сестричка просто спокойно спит. Ну что, пришел додеваться. Реально. Реально там все тут танчить скорее. Осторожно так нагадывая, что можно было бы и свести оттуда вогуля. Все, ідем бить мамонту. О, усраўся. Ну, з яго Зараз можна я зараз до вас пам'ять. долучуся. Бягу. Але ён хуткі. Трэба яго прыціснуць да берага. Во-во-во. Заганяю яго ў пячору. Не. Шору ён не ўціснецца. Зверху трэба заходзіць. Я бегу, я допомагаю. 2, 3, 4 удары. Ау! Усё, забілі. Ну я допомог. А як тут... Вы там моё мясо збіраеце? Не. Гэта ну, мамонтавыя. З цябе нічога не падае, бо ты гэты... Не надта смачненькі. Там памідоры бачу каля яго. Все, зараз всю ежу разбяруць. Так, а мяса куды скінуць? 6 кавалкаў это кашмарнага паліва. То бок Маё з цябе паліва. яго таксама прадукуецца, ці яно ў цябе ў кішэні? Не, у меня з самага пачатку я не выкарыстоўваю ежу. Окей. Дзеда, а ты злутаў з яго хобат? Ці упаў хобат? Хобат, так. Гэта неабходная рэч, каб добрую вопратку скрафціць. Накладу ў куфар. У другі. Это пагроза? А крыло, мабыць, кудысьці патрэбна, не? Крыло можна пасмажыць і з'есці. Гэта хутчэй за ўсё з Ральфа. Не, з таго, каго я там забіў, памятаеце, што казаў? А, так, з кажана. Кажана таго, так. KFC. Ці. Так, у нас ёсць гуана, ёсць гной. Што ёсць яшчэ нейкія грыбы? І працягваем рабіць плот. Нешта я не бачу. А, вось она. Я ўсё шпагу сваю шукаў. Тарчыць у тваіх рэштках. Ну вось зараз это адтуль дастаў. Так, ежа. Давай сюды, заплечнік. Пасадзіць. Як мага больш шчыльна трэба. Ось. Ось сюды. Так, дарэчы, борады гэта добра. У мяне барада Ну, расце, цяплей. яна ўзімку сапраўды грэе. А ў цябе барады няма, таму што ты хтанічная халера безбародая. Інша справа, Вось сюды. дзеду яго па змаўчанню ёсць барада. А дзед можа пабрыцца? Мне галіць. здаецца, яму нават забаронена пагаліцца, то бок натуральная забарона.
Не может быть канадский дровосек без бороды. Угу. Божку. Ды я пакіну хлопцам яшчэ мяса, не хвалюся. Божух на кажаноў паляцела. І пабег да павукоў. Ну, вядома. Ужо як да хаты. Ну, вядома. Як родныя сабе. Так, зіма. Стыльным модным моладзі валі, гэта трэба зубы. Тут трэба шчуплыя. А, гэта іншы, гэта калас. Зіму... А, карацей, ужо зараз можна скрафціць одну вопратку на зіму. Таму што у нас ёсць один хобот і у мяне ёсць павуцінне. І пры гэтым яно будзе не найлепшая вопратка, і найлепшая будзе зімовая камізэлька пуховая. А для Я іх яшчэ мерзну. зуброў трэба знайсці. Што, холодна табе? Ага. Вечар ужо, вяртайся да хаты. Швэндаецца ён па вуліцы і жаліцца, што яму холодна. У гэткі час ужо ўсе дома сядзяць, вячэраюць. А тут можна вось рэальна нейкі там еду дом пабудаваць. Вось гэта прям дом. Дом не, нельга. То бок гэта ўсё ж такі такая экспедыцыйная халера. То бок у нас гэта лагер. Не Тёпленько. хутар, а лагер. Каб ратавацца ад холаду, пакуль што адзіная ў нас опцыя гэта каменьчык, цеплавы камень. Для таго, каб ён працаваў, трэба спачатку яго нагрэць каля вогнішча, і ён будзе некаторы час вас абаграваць з вашай кішэні. Зразумеў. У яго ёсць адсоткі трываласці. Для таго, каб ён не разбураўся, трэба сачыць, каб ён не разраджаўся ўшчэнт. Перыядычна падыходзіць да полымя яго награваць. Такая вось халера. Штосьці я вам да халеры падказваю, дарэчы. Не, ты працягвай, цікава расказваеш. А хто там распавядаў, што я хачу механікі ўласнаруч? Не, ты не кажаш мне ідзі туды, вось зараз дабудзь 10 дрэва і ідзі адсюль, карацей, не перашкаджай, вось гэтага у цябе. Ты ўсё не так зразумеў. І ночы ўжо доўгія, заўважце. Угу. Дык каму зрабіць камізэльку? Мне Один Я думал, ты хобот, уже ты сабе робіш яе, не? Не, ты больш што хобот не ў мяне. Я неяк дам раду. Дзед у нас перыядычна адыходзіць далей за ўсё ад лагера. Яму спатрэбіцца. Дзед, дай хобота. Чакай, хобот я кідаў ўжо ў куфар. А, куфара? Угу. Ага, сапраўды. Дарэчы, ён псуецца. Вось камізэлька. Вось табе, дзеда, камізэлька. Дзякую. Але яна будзе разбурацца, яе можна рамантаваць, але каб яе рамантаваць, трэба здабыць зубы гончых вось гэтых сабакаў. Угу. Всё, афіцыйна зіма. О, не. А як доўга яна цягнецца? Доўга, як і восень. Я просто не лічыў, колькі восень цягнецца. Ну, 21 дзень быў у нас восені. Ага, а гэта ўсё восень была? Так, Так. гэта ўсё была восень.
Лета ты заўважыш, калі будзе. Гэта было не лета, гэта была восень. Мгм. Так. А каменьчык зрабілі сабе каменьчык? Так, у мяне ёсць. У мяне ёсць. Нагрэў яго? Так, ён нагрэты. Выдатна. Навушнічкі яшчэ сабе. О, блін, якія навушнічкі, а ну вы паглядзіце. Ну, На вядома. гэтым твары квадратным. Такі тыповы хіпстер. У вёску Вельмі прыехаў. задаволены жыццём, я скажу. Ну, вядома, ён у вёску прыехаў. Нам шпрыцы так, нам патрэбны шпрыцы, а то на здароўе ніяк. Селітра, джала і гнілі. А я гнілі, думаю, у нас няма. А як гнілі атрымаць? Ну, калі штосьці псуецца, якая-небудзь ежа, А. яна ператвараецца на гніль. Ага, то бок па сутнасці у нас як бы ўсё ёсць, акрамя гнілі. Ну, яе здабыць лёгка. Просто трэба не есці некаторы час, каб ежа папсавалася. Ну, гэта складана насамрэч. Значна складаней, чым падаецца. А то мы тут сапсуемся. Не паядзім. Слухайце, ўжо 12:50. Мне трэба збірацца паціху, бо ўчару Окей, 13. Трэба дажыць гэты дзень, каб адбылося захоўванне і можна будзе разыходзіцца. Так і зробім, давайте. Як там маі? Угу. Хутка праляцеў час, я нават не заўважыў. Такая гульня. Так, ежа ёсць. Можа, які капелюш сабе зрабіць. Зімовы. Трэба зуброў знайсці. Трэба знайсці зуброў, каб далей зімаваць было комфортна. Гэта тыпу валы, якія там длиннашэрстныя Так, так. такія. Так. Дарэчы, трусікі ўжо белыя, бегаюць, ужо змянілі сваю. А і птушкі, якія былі чырвонымі, таксама Ну, блакітныя. гэта проста іншыя птушкі прыляцелі. А вось трусікі яны палінялі. Птушкі тут розныя і гэта важна ў тым сэнсе, што потым можна рабіць духавыя ружжы і з рознага пер'я розныя набойчыкі атрымліваюцца. О, Я чую, пінгвіны! Пінгвіны прыляцелі. Вы, калі ласка, іх не біце, таму што яны вам адарвуць сраку. А што з імі рабіць? Абыходзіць. Пачынаецца. О, і да мяне тут пінгвін прыляцеў. Я тут лёда крыху пазбіраю. Блахасты. Лёд гэта добра. Я адправіўся кудысьці на захад. І мы на выспе альбо што? Мне такое адчуванне мала складваецца нейкую выспу. Так гэта кантынент, лічы. Гэта велічэзная выспа з маленечкамі наўкол, на якія трэба плаваць на плоце. В сэнсе, трэба зрабіць караблік невялічкі. О, тут, мне падаецца, гэты энд мне знаёмы. Мне падаецца, я дзесьці яго бачу. Руку падае? Ці што? Не, нешта ў яго выразе дрэва, я не ведаю, падобныя колы можа ў яго вось гэтыя гадавыя падобныя. Мне падаецца, такога ўжо бачыў. Калі штосьці гэткае з'яўляецца, альбо энд, альбо які-небудзь бос, які да нас абавязкова яшчэ прыйдзе зімовы, дарэчы, да нас хутка прыйдзе, яны не прыходзяць, каб проста пастаяць. Яны прыходзяць і застаюцца, пакуль іх не заб'еш. Так, тут мяне яшчэ не было. У, халера, тут пасеклі бярозы. Трэба будзе ўсё А можа, гэта пакнаць. Папрыляталі тут. Што? Не выпала нічога.
Израилев? Не, мне... Вось зараз випало. Загрызли. Бачиш, випало. А ти кажеш, не випало. Там Фрейда Люцика приходила? Я просто бачив, що Фрею вигнали з її місця, Люцик її місце зайняв зараз. Як мудак. Зимовий карагод. Ну, ви ждали собі там Новий год святкувати. До речі, ми не довідаємося, коли Новий год наступить, чи ні? Його, здається, треба підключати. Знову забили. Я поглядів на чат у гэты момент. Чат заберу Алифа. Оп. Кольки у тебя там уже дебафа настакалось, а? Ну, у меня 19 здоровья, это мой максимум. Так, знову шкелетов пробирать. А где каменчик мой теплый? Мне Остыл? не каменчик мой тепляльный. Мабуть, остив. Так, ну не ведаю. Не, А, не, не 8, успел все, включить. я... Коли что, у меня есть 16 льду. Можно тефтельки лупашить. Можна обкласти собі і до весні так пролежать. Потім оттаєш. Неблагая идея. Дебафы проходят с часом? Не, только коли ты что-то робишь за этим. Так они застаються назавсёды. Ну, як у житті. Пошкодженные колени застаются с нами до самого конца. Усё, заховання пройшло. Ну, заховання було. Судовно. Добренько тогда, будем скончивать. Файна гуня, файно посидели, добре побавили Ну, так. час. Я захованку хиту обов'язково покинув, коли у нас може бути здараться ще один капстрим, то будемо сидіти обов'язково. Добре тоді, чат. Давайте, може, а у нас є кому рейдиться увогуле? Роз'єднатися треба спочатку. Можете зараз Просто- їсти мені. мгм. А то я слухав, як до вас люди завітвали, а я тут сяду Добре, да, зараз без до тебе. нікого. Не, нормально у тебе там люди є. Добре тоді, чудовно. Тоді давай, Дід Максим, розщепляй нас. Уже. Уже? Чудовно. Чату, дякую велике, що були. Весело побавили ми час. Ми вже будемо розходитися, може магічок ще постримить. Вам до побачення і побачимося в понеділок. Усім до А хто побачення. сервер, до речі? Ральф. Я. У мене. Ага. Зараз буде дисконнект. Ну, я Так, можу ну, виходити конечно. пізніше. Ні, так я просто вже що так, від'єднався, вже все добре. Усё, хлопці, Добренько. дякую вам величезне. Летим до могильщика, а я буду відключатися. Доброго дня. Покуль. Так, шановні, ну що, ми з вами так само будемо розвітуватися. Я не ведаю тільки, що пойдемо ли ці ми до могильщика, мабуть, він один, хто зараз стрімить з наших. По факті так. Табок усіх перенакерую до його. Вам величезне дякую за фолови, за ваші подобайки, підписки і так далі. Ніколи не забувайте підтримувати вольну Білорусі і вольних і Україну. Ось, побачимося. Що побачимося? До речі, сьогодні п'ятниця, тому тільки у понеділок. Доброго дня, доброго настрою, добрих виходних. Усім покуль.